Добрый вечер. Добрый вечер. Дайте зараз яшчэ гук пераправяраю. Так, выглядае добра. Добрый вечер. І чым мы сёння займаемся? Мы працягваем гуляць у Oxygen Not Included. Гэта гульня, у якой нам патрэбна выжываць за групу дуплікантаў. Давайте, каб мне гук это не перашкаджаў. Набяру сабе нешта. Вось. Мы гуляем за групу дуплікантаў, гэта клоны літаральна, якія апынуліся ў цэнтры астэроіда. У цэнтры астэроіда што мы робім? Спрабуем выжыць без кіслароду, без нармальнага доступу да рэсурсаў. Мы наладжваем наше выжыванне з таго, што літаральна ёсць. Мы ядзім глебу, мы смажым глебу, мы карыстаемся раслінкамі, якія тут пад зямлёю могуць знаходзіцца. Мы сам цэнтры астэроіда з вельмі рознымі, скажем так, ситуациями навокал. Нам приходится у недохопе ресурсов прымаць некаторыя тэхнічныя рашэнні, як мы будем тут жыць. Вось. Жыццё мы сваё наладжваем, ужо па крыху сітуацыя паляпшаецца. Мы пачыналі літаральна з вось гэтай брамы, якая раздрукоўвала нам дуплікантаў. Зараз жа у нас ёсць невялічкае месца, дзе яны могуць адпачыць. Тут у нас невялічкае месца, дзе яны могуць... У нас ёсць і душавыя, і туалеты, і нават сталовая ёсць, усё па крыху квітнее. Будзем паляпшаць яшчэ далей. У мяне ёсць некаторыя планы на сёння. Вітаю, а не думаў у доту пагуляць. Я ў апошні раз гуляў у доту, калі яна яшчэ была першай, дзесьці ў 6-м, можа 7-м годзе. Зямля ў фрыцюру? Не, глеба, калі ты просто не умееш яе смажыць, вось і ўсё. А, тут то бок настолькі на Доту 2. Окей, добра, на Доту 2 адпраўляецца 1000, дзякуй. І так, я яшчэ не павітаўся. Вітаю, малаток. Далей, які ў нас план? План у нас наступны. У нас ёсць, мы зрабілі невялічкае месца для здабычы вады нам. Давайте покажу. О, не здабычы вады, выбачаюся. Для здабычы нам кіслароду і вадароду яшчэ з гэтым. І гэта наша яшчэ сродак нашай крыніцы электрычнасці. Як гэта працуе? Уся гэтая сістэма. Давайте я худенька прабягуся. Давайте яшчэ і дзверы гэтыя пачыняем. Бо нам патрэбна вакуум, які там будзе, каб не пераграваць асяроддзе. Гэта гульня часта аб тым, як каб кантраляваць усе рэсурсы, якія ў вас ёсць, уключаючы тэмпературу, гэта таксама важная рэч, якой можна карыстацца, і кіслароды розныя газы. Напрыклад, вось гэтая сістэма для нас што робіць? Яна здабывае нам ваду, бярэцца вада, паступае нам зараз вось праз гэта, цячэ з нашага асноўнага сховішча вады, якую мы сабралі зараз, перацякае ў нашу сістэму, і вось выкарыстоўваючы гэтыя две прылады, яна здабывае нам вадарод, які можна пабачыць. Давайте газы толькі пакіну, каб не блытаць. Уверсе ў нас знаходзіцца вадарод, унізе ў нас знаходзіцца кісларод. Гэтыя два газы, вадарод у нас выкарыстоўваецца для нашай электрастанцыі невялічкай, а кісларод мы выкарыстоўваем самі, бо нам жа патрэбна чымсьці дыхаць, правильно? Кіслароду у нас дагэталя не хапала, яго было вельмі абмежаваная колькасць. Зараз гэты наш сродак дапаможа нам выратаваць гэтую сітуацыю. Адзінае, што не заўважыў, пакуль трындзеў, у нас скончылася ежа. Давайте яшчэ пасмажым глебы. У нас няма з чаго, у нас няма вады, з якой можна пасмажыць. Нам трэба трошачкі вады. Давайте уключым гэты будынак. І няма дзе пампаваць ваду. Я адключаў спецыяльна, каб ачысціць вось гэтае месца. Насамрэч, калі яно ўжо так ачысцілася ў нас, магчыма, ад яго проста пазбавіцца поўнасцю. Пакінем вось так тут лесвіцу. Добра, няхай разбіраюцца з гэтым. Няхай ўжо і гэта выкапаюць усё, бо мне можа патрэбіцца гэтыя водараслі зялёненькія, якія тут скапіліся. Адразу пайшоў разбірацца, а мы вяртаемся да нашай сістэмы. Сістэма зараз, калі я ўсё правильно зрабіў, добра, падзелена ў нас зараз даволі гарачы газ, гэты ў 50 градусаў, 47-50 градусаў. Ён аддзелены ад знешняга сусвету не толькі спецыяльнымі сценамі, якія прытрымліваюць тэмпературу, а яшчэ і вакуумным праходам вось гэтым.
як можна побачыць, тут няма аніякага газу, яна просто шэранькая застаецца. Такім чынам не перадаецца тэмпература далей. Я гэтым карыстаюся, каб не пераграваць знешняе асяроддзе. Наконт тэмпературы, сама электрастанцыя вось гэта у нас ўсё, амаль усё робіць, награвае асяроддзе. З гэтым у нас будзе нейкая праблема, трэба будзе з гэтым таксама вырашаць. Вось тут у нас таксама накапліваецца тэмпература. Я яшчэ не прыдумаў, ну, у нас ёсць сродак, якім можам скарыстацца, але поўнасцю ім карыстацца я не гатовы. Вось гэта будзе з'яўляцца нашым месцам здабычы, скажем так. Гэта гейзер. Уладу піпсікам. Так, наконт піпсікаў, зараз да піпсікаў прыйдзем. Гэты гейзер для нас будзе здабываць халодную ваду, салёную. Яе піць нельга, нам трэба будзе прыдумаць, як з салёнай вады зрабіць нам звычайную. Мы можам перагрэць яе, вывесці яе ў пар, скарыстацца гэтым парам, яго ахладзіць і тады ўжо узяць гэтую воду, просто заліць нам у цэнтр наш. Вітаю, Шэнвэн. Мы выкарыстаем гэтую ваду і зальем сабе. Гэта адзін з варыянтаў. Другі варыянт, у мяне была такая прылада, як дэсалінатар. Вось гэтая пачварка. Яна прымае на ўваход сабе салёную ваду, і з гэтай салёнай вадою можна яе аддзяліць, соль літаральна аддзяліць. Але для гэтага, каб яна працавала, патрэбна, каб бясконца нехта стаяў і працаваў з ёй, інакш яно не будзе працаваць. На жаль. Вітаю, Цумок. Яблычны сад мой няблага. Калі гаварыць ужо пра тое, што мы вырошчваем, нашыя піпсікі, глядзім на іх. Гэтыя цудоўныя істоты у нас займаюцца тым, што ядуць літаральна тое, што ёсць. Вось гэтыя расліначкі, якія мы вырошчваем. Спецыяльна для іх я іх пасадзіў. О, пішчаць яшчэ. Яны іх ядуць. І на выхад яны даюць, наколькі памятаю, проста зямлю. Так, у ідэале пасадзіць дрэвы, якіх я яшчэ не знайшоў. Можна пасадзіць гэтыя дрэвы і даваць ім іх аб'ядаць. Больш за тое, у піпсікаў ёсць адна магчымасць, якая не зусім звычайная. І вельмі можа апынуцца вельмі карысная ў асабістасці развітой калоніі. Яны могуць садзіць расліны. Чаму гэта карысна? У нас ёсць два тыпа раслін. Ты, якія мы ўжо, ну, скажем так, дамашнія. Вось гэтыя, якія мы пасадзілі, мы сачым за імі. А ёсць дзікія расліны. Напрыклад, вось тут. Вось зараз гэта адна з гэтых раслін. Гэтыя дзікія расліны не патрабуюць дагляду ніякага, што робіць іх суперкарыснымі. І адзіныя істоты, якія могуць пасадзіць, то бо калі я выкапаю, я ўжо не змагу яе зрабіць дзікай назад. Адзіныя, хто могуць рабіць яе зноў непрытомнай, самастойнай, гэта вось нашыя цудоўныя піпсікі. Гэтым я пакуль скарыстацца не магу, бо фермерствам я пакуль не займаюся, але гэта карысная штука. Можна паклікаць орла, каб пераўтварыў салёную ваду ў сідр. Ён гэта ўмее. Добра. Трэба будзе яго паспытаць. Але ж, што ў нас з паветрам? У нас тут ёсць газаў набралося ў гэтым месцы. Так, трэба прыдумаць бы нам. Давайте вось гэта пазбавімся, каб не перашкаджала перасоўванню газа. Ось так цалкам. Я думаю, што пры гэтым раскладзе я магу увогуле вугальны генератор спыніць. І будзем зараз карыстацца ў асноўным вадародным. Вугальны няхай спыняецца. Электрычнасць у нас мне спатрэбіцца. Яно тут. Я сам сабе пашкодзіў нейкі пэўны момант. І хопіць мне... Так, мне падаецца, мне хопіць зараз гэтага дрота. Правядзем яго вось сюды. І... Ну ўсё, я батарею пакуль выкарыстоўваць не буду. Адной батареі мне пакуль хопіць. Часова. Гэта мы разбурым. У прынцыпе, генератар гэты пакінем, але гэта на крайні выпадак. Вітаю, Рабануха. Скарыстаемся гэтым. Навошта нам патрэбна? Гэтая прылада нам робіць з розных ресурсаў, напрыклад, неапрацаванага металу. Глядзіце, хто заснуў. З неапрацаванага металу нам робіць ужо апрацаваны метал. Усё даволі проста. Але для таго, каб з ім працаваць, бясконца патрэбна, каб адзін з дуплікантаў падыходзіў і прабіў літаральна кулакамі ў гэтую машыну. Я думаю паставіць каля яе спецыяльна ёсць палепшаная версія, але яна можа перагравацца, і яна, мне падаецца, шмат CO2 дае.
Так, это ачышчэнне вады ёсць. Трэба нешта прыдумаць сродак вады, які будзе нам заўсёды дзесьці з намі. Можа быць, мае сэнс, пакуль мы часова тут карыстаемся, шмат вады даволі ўходзіць на нашыя на душавыя, на то, каб памыць рукі, вось гэта ўсё. Можна як варыянт скарыстацца, гэта будзе часовым рашэннем, не выпраўляе нашы праблемы па вадзе, але мы можам перапрацоўваць брудную ваду, якую яны ствараюць. У нас тут сховішча бруднай вады. Калі мы возьмем і будзем апрацоўваць гэтую брудную ваду, пераліваць зноў у рэзервуар, у нас трошкі запаволіцца працэс знікнення гэтай вады. Што, ў прынцыпе, няблага, я так думаю, правильно? Што ж ён тут? Ага, нам больш тут паветра не будзе. І хапае мне кіслароду. Мне падаецца, я не вывеў яшчэ кісларод у базу. Так, я не вывеў кісларод яшчэ ў базу. Это я спыніўся ў папярэдні раз. Давайте такую рэч зробім. Правядзем вентыляцыю да самай базы. І самае галоўнае месца, дзе нам патрэбны кісларод. Давайте яго, так ён будзе заўсёды падымацца ўверх. Ён адзін з самых лёгкіх газаў, які ў нас толькі ёсць. Я буду карыстацца вось так. Я паставлю выхад вось тут. І важнае месца, дзе ён мне спатрэбіцца, гэта пад месцам, дзе яны будуць спаць. То бок я вось сюды яго выведу, просто пад ім знізу. Ён пакраху будзе падымацца ўверх і запаўняць гэтыя прасторы. Можна яшчэ зрабіць спецыяльных блокаў, праз якія ён можа прайсці. Сюды расставім. Цудоўна. Усё яшчэ не хапае ежы. У нас невялічкі крызіс. Галадаюць некаторыя, але працягнем. Усё ў парадку. Усё пад кантролем. Зараз яны наробяць вентыляцыю, а я перайду да стварэння нашага апрацоўвання нашай забруджанай вады. Нам спатрэбіцца для гэтага. Увогуле, я гляджу так. У нас 2000-ны гэтая напруга даволі высокая. Давайте з электрычнасцю разбярэмся ў першую чаргу. Пойдзе ў нас гэты дрот. Нам спатрэбіцца нейкае месца спецыяльна толькі для трансфарматараў. Я вось думаю зараз, які сродак нам зрабіць. Дзесьці можа у гэтай частцы, я думаю, нам нармальна будзе. Карыстаемся праходам вышэй. Тут у нас будзе трансфарматар спецыяльна. Трансфарматар. Пакуль. Не больш за 1000 будзе выкарыстоўвацца. Нам проста гэты дрот, які зараз у пэўны момант выкарыстоўваецца, ён занадта моцны. Ён шмат выкарыстоўвае, ён можа высокую напругу вытрымаць, і пры гэтым, але ён каштуе шмат рэсурса, якога у нас абмежаваная колькасць. Я зараз возьму і больш танным дротам буду далей карыстацца. Вось так, напрыклад. Возьмем помпу. Хутчэй за ўсё паставім яе не на самы низ, каб вада не скончылася ніколі. Возьмем яе. Дзе нашая помпа? Да цябе ж электрычнасць патрэбна даводзіць, я не памятаю. Вось яна помпа, няхай... добра, давайте яе... Яна забірае, наколькі памятаю, пад сабою. Вось так прыкладна. Добра. Электрычнасць. Праводзім да яе трубу. І гэтую трубу... Я толькі зараз зразумеў. Не, мне не вельмі падыдзе гэты кавалак. Мне патрэбна дзесьці яшчэ паставіць. Давайте тады паставім. Я думаю, дзесьці ў верхняй частцы. Вось тут. Можа быць, давайте. Тады тут пачысцім трошки месца. Увогуле тут ёсць не вельмі добрая рэч. Вось гэта нагадваю, што мы знаходзімся яшчэ тут шмат чаго ў гэтай гульне. Напрыклад, ёсць мікробы. Вось яны паўсюль. Мне трэба трошки прыбраць тут тэрыторыю, каб я не захварэў. Плюс-мінус. Апрацоўванне, ачышчэнне вады. Вось гэтая сістэма. На яе спатрэбіцца электрычнасць. Смачныя мікробы. Смачныя мікробы зараз смажацца. У нас ёсць глеба ва фрыцюры з мікробамі. Цудоўна. Вось якраз ён пабег есці гэты делікатэс.
якія яшчэ на падлогу кінулі. Цудоўна. Магніфік. Паглядзіце на яго. Смажаная глеба ва фрыцюры. Добра, вяртаемся да нашай справы. Я правяду. Я, можа, неправільна зрабіў. Трэба ў адваротны бок адмяніць. Разгарнем яго, каб уваход быў справа, а выхад злева. Тут у нас будзе выхад. Праводзім трубу адразу сюды. І выводзім... Гэта у нас будзе чыстая вада, так? Чыстая вада, якая нам і так спатрэбіцца. Але я бы жадаў яе выліваць куды-небудзь адразу ў рэзервуар, каб накапіць яе. Давайте скарыстаемся вось так. Будзе праход. Бярэм масток. Разгарнем яго. Я думаю, можна дзесьці на гэтым узроўні, можна нават вышэй трошки, вось так. Я зраблю вывод. Ёсць. Атрымліваецца, вода брудная будзе паступаць знізу ўверх да самай вось гэтай пазіцыі. Наконт пазіцыі. Так, то мне трэба і з дротамі нешта прыдумаць. Ці правесці яго? Ну добра, вяртаемся да гэтага. Вода павінна, брудная вода паступаць будзе паступаць уверх, будзе ачышчацца ў гэтым месцы, у гэтым апараце, які будзе выкарыстоўваць электрычнасць. Таксама нам трэба будзе паглядзець што-небудзь з электрычнасцю, у нас будуць зараз праблемы. Трэба некалькі яшчэ крокаў зрабіць, каб нам яе хапала. І будзе далей вылівацца ў наш рэзервуар. Яна будзе запаўняцца вось да гэтага ўзроўня, а потым вышэй яна не будзе ісці, таму што ціск вады проста не дазволіць вылівацца яшчэ большай колькасці. Чаму ён рукі не памыў? Гэта лепей у яго спытаць. Дзе ён? Павінен быў. Так-то павінен быў. Дакладна. Збег уже невядома куды. Гэта мы спынілі. Добра. Тут электрычнасць у нас ёа. Мне падаецца, гэты дрот трэба прыбраць, бо ён будзе перашкаджаць. Давайте яго разбурым. Увогуле цалкам. Працуеш ты, а ты працуеш над апрацоўкай металу. Я запытаў, гэта ўсё цудоўна. Тут нам спатрэбна будзе пясок. Вось гэта мне цікавіць. Будзем апрацоўваць... Нам трэба апрацоўваць шкарлупу ад яек розных. Бо нам спатрэбіцца гэта для, не паверыце, для вырабу сталі. Это один з інгрэдыентаў. Ну так, я ім назначыў зараз шмат працы. Яны не будуць хадзіць ужо ў наш вось гэтая працоўная сістэма ўнутры. Мы яе зрабілі так, каб ні адзін з іх не мог зайсці. Вось гэты замочак адзначае, што ніхто не можа ўваходзіць. Будзем карыстацца гэтае месца літаральна зараз забаронена для ўсіх. Будзем адчыняць яго толькі тады, калі тут нешта зламаецца і патрэбна будзе выпраўляць. Але калі ўсё будзе добра, эта сістэма будзе працягваць працаваць без аніякага кантролю звонку. Яна будзе заўсёды працаваць самастойна, бо праца помп абмежавана ціскам газу, які ёсць, то бок калі яго недастаткова, напрыклад, недастаткова кіслароду, помпы не будуць працаваць. Падачу вады мы таксама можам кантраляваць звонку, так што, у прынцыпе, гэта ўжо не наша, не праблема нашых дуплікантаў, а нашая толькі асабістая. Мы будзем гэтым займацца, калі патрэбна. Так, што там наконт наша яшчэ сістэмы? Так, паветра яшчэ не адпраўляецца, бо недабудавана сістэма вентыляцыі. Гэта займе пэўны час, давайте паскоримся, бо мы на самай нізкай хуткасці гуляем. Калі я правяду электрычнасць, а план у мяне такі я жадаю на Доту 2 яшчэ 500. Малуток, ты дакладна жадаеш, каб я ў Доту 2 пагуляў? Ты жадаеш, каб я з табою пагуляў? Мне ж туторыял, я не буду на старыме туторыял праходзіць, таму што, узгадаю, я схожу асабіста спецыяльна узгадаць, як у гэта гуляць, але ж персанажаў я ні халеры не памятаю магчымасцей таксама, гэта было вельмі даўно. Ось, тым больш я ўпэўнены, што яна змянілась за 15 гадоў. Калі ёсць жаданне, і ты нагаласуеш ей на поўную, то, ў прынцыпе, можам і разам. Адзінае, што наша эла будзе настолькі адрознівацца, што, я думаю, мяне разнасіць будуць проста лёгка. Так, вось зараз у нас будзе сістэма вады дабудавана.
яны пайшлі на перапынак, таму што канец працоўнага дня. Важна адпачываць. Мне падаецца, альбо ён зноў не памыў рукі. Што ж за халера такая? На ніякай павагі. Ты што, не даеў? Добра. У нас ёсць спецыяльныя будынкі, у якіх я прыбіраю ўсё смецце, нават яны ўжо перапоўнены. Малаточак зарабіўся амбасадарам доты сярод беларусаў. Усім трошачкі па доце. Арыгана таксама вырашыла, што няблага было бы мне ў доту пагуляць, таму, ну, а што рабіць? Вітаю, Найнравенс. Не заўважыў адразу паведамлення. Гуляў тут толькі трошкі, калі яна была проста модам да Варкрафту, з той пары больш не цягне. Я, ну, нармальна так нагуляў, калі яна яшчэ была модам, ну, то бок першай дотай модам яшчэ. І потым я гуляў пэўны час у Лігу Легенд. Даволі такую нармальную колькасць гадоў. Ну, можа, ну як нармальна, ну, можа 3-4 гады. Можа больш. Вось. Больш з-за таго, што літаральна больш зручней кіраванне было. Дота 2 толькі потым з'явілася. Так, ну і ў другую доту я ўжо не вяртаўся, бо ўжо забіў на абедзве гульні цалкам. Так, у нас ёсць яшчэ кавалачак дрота, які ніяк не выкарыстоўваецца. Давайте яго забярем, бо не варта, ён можа перанапружванне толькі на сістэму пусціць. Гэта мы таксама прыбярем, бо зноў жа перанапружванне, мы баімся перанапружвання. Гэта больш якасныя дроты мы выкарыстоўваем таму, што напружванне ў сістэме патэнцыяльна можа дасягнуць 2000 ватт, наколькі памятаю. Зараз кажыце мне дрот хоць адзін. Вось. Так, 2000 ватт ён можа дасягнуць, то бок 2 кілаваты. Але і гэты дрот гэта вытрымлівае. Але слабы дрот, вось такі, які я зараз спрабую тут паставіць, альбо гэтай кавалачкі, яны вытрымуюць толькі да 1000 ватт. І гэта значыць, што калі ў нас будзе пойдзе перанапружванне ў сістэме, яны проста згараць, гэта будзе проста страчаныя дроты. Лепей іх пакінуць. Вітаю, Рыяну. Трэба прыбраць стыкса са спісу. Угу. Давайте так. Раз ужо у нас стыкс у спісе, і ён пройдзены, давайте-ка у яго 1200 зараз поінтаў. Я так разумею, што хутчэй за ўсё ты, Арыгана, закидывала на стыкса, але, ну, я не заўсёды буду памятаць, хто на што закінуў. На жаль, у мяне не вядзецца сістэма. Вот твае поінты. Калі ты жадаеш, у гэтым выпадку, таму што я ўпэўнены, што гэта ты была альбо 100%, альбо на 90% ты, то я прапаную табе гэтую 1200 перанесці на што-небудзь яшчэ. Па твоему жаданню. Зараз яны прыбяруць гэтыя дроты. На чараўнікоў. Добра. Зараз. Чараўнікі атрымліваюць 1200, і іх становіцца 22300. Стыкса я прыбіраю. Спіс зменены, і я, давайте, оп, і аднавіў спісачак. На доту 2 адпраўляецца яшчэ 1000. Я спадзяюся, гэта не адбылося ў той момант, калі я захоўваў. Зараз пералічваю поінты. Это магло адбыцца ў гэты момант, калі я захоўваў, і зараз зламалася трошки. Банковскія аперацыі. Так. Дота 2, 3500. Мне падаецца, 1000 знікла, не захавалася. Зараз пераправіраю. 1500 ад малатка. 1000 у нас яшчэ ад Арыганы. На Хайлікс 2 адпраўляецца яшчэ 1000 і яшчэ... А, не, ўсё ў парадку. Супадаем. Усё ў парадку. 3500. Усё на месца. Ты 2 разы? Ну, так. А, не, пачакай. Так, зараз. Зараз на доце 3500 атрымліваецца... Я пераправіраю. Ты 2 разы. Ад цябе 2000, ад малантка 1000 і 500. Атрымліваецца што? 3500. Не, ўсё на месца. Усё ў парадку.
Я просто калі пачынаю перашкаджаць працаваць не боту з гэтым, то ёсць верагоднасць, што я магу парушыць, бо я літаральна захоўваю ўвесь спіс і яго змяняю. Калі я захоўваю яго, я магу перапісаць нейкае значэнне, якое вы толькі што дадалі. Такая магчымасць ёсць. Невялічкае абмежаванне. Так. Добра, яны зараз будуць будаваць гэтую частку, ўсё. Мы дадзім ім проста часу. Зараз з ежай мы плюс-мінус выправілі, там хтосьці працуе над гэтым, так? Працуюць. Мне трэба правесці... Зараз яны ім столькі энергіі прыходзіцца выкарыстоўваць. Паглядзіце, вось 2 дупліканта з 5 у нас усяго іх. Зараз займаюць толькі тым, што бегаюць. Гэта вельмі неэфектыўна. Нам трэба правесці электрычнасць уверх яшчэ. Пасачым давайте. Я думаю, што я возьму і паставлю яшчэ вось у гэтым месцы трансфарматара яшчэ адзін. Давайте вось так. І я возьму, правяду... Не, у ніжшы бок яго разгарну. Адмянім. Возьмем зноў трансфарматар. Я разгарну яго вось у гэты бок. Такім чынам я змагу зрабіць вось такую рэч. Я возьму палепшаны дрот, які ўжо можна было бы так-то замяніць на высакавольтны проста ў гэтым выпадку, але ўжо памылку зрабіў. І толькі аб'яднаем з нашай бягучай сістэмай. Вось гэтай. Вось такая дзіўная у нас канструкцыя атрымалася. Калі ўсё правильно зроблена, то уверх у нас пойдзе у нашу асноўную нашу базу пойдзе электрычнасць знізу з нашага вадароднага генератора, які ўсё працуе і зарабляе нам электрычнасць. На пентамент адпраўляецца 1000 і яшчэ адпраўляецца 1000 на пентамент. Вітаю па-азерскі. Я так разумею, пентамент у нас трошечки наперадзе, перад Хайлікс. Гэта у нас адключана ад сістэмы. Я пакіну, няхай будуць стаяць, хоць і не выкарыстоўваюцца, але яны могуць быць карыснымі ў будучыні. Гэтыя колы. Ох, як яны зацягваюцца працаваць. Трэба літаральна вось зараз гэтыя вадародныя генератары вельмі выратуе мяне. Яго адзінае што, вадарода ў мяне не бясконца. Прыйдзецца нешта яшчэ зрабіць, як сродак электрычнасці сабе. Ну няхай, я згодны. Яно так і павінна працаваць. Калі не атрымалася ў адзін раз, то ў наступны раз дакладна павінна атрымацца. І калі не зараз, то пазней. Наступны раз будзе дота, трэба будзе пазмагацца яшчэ, каб быў на наступны раз. Ты баішся другого Калікса? Нішто... Ну, гэта ж другая частка, гэта павінна, як любая нармальная другая частка чагосьці, гэта павінна быць тое ж самае, толькі больш. Ідзе у нас далей здабыча метала, які у нас выкарыстоўваецца ў гэтых дротах, ён літаральна гэта і працуе зараз. Я думаю, пакуль яны яшчэ спраўляюцца, але гэта не на зусім, на жаль. Мне прыйдзецца неяк наладзіць нармальную індустрыю сабе. На жаль, не зараз. Хутчэй за ўсё, за гэты стрым мы не паспеем, бо гэта даволі доўгі такі ёмкі працэс. Бо пазней мы можам перайсці на нейкую сістэму, якая ўвогуле ўся база падтрымлівае сама сябе, і мы толькі глядзім сачым, каб гэтыя сістэмы працавалі час ад часу. І тут мы ўзгадваем Dragon Age 2. Я не ведаю. Можа, я такі адзін. Я просто не ведаю, як так адбываецца, але з гульнямі BioWare у мяне заўсёды праблема з другой часткай. Knights of the Old Republics. Першая частка цудоўна прайшоў шмат разоў, другую частку не прайшоў і першую планету. Для тых, хто ведае, даволі старая гульня, не буду зараз на гэта звяртаць увагі. Адносна старая гульня. Вось. Узяць Dragon Age. Першая частка аж мурэнна. Прайшоў некалькі разоў, другую частку задзяўбаўся, літаральна мне стала нецікава, ну, по самому пачатку. Закінуў. Узяць
гэты самы як ён наадварот, тое што лічыцца зараз, ну па тыпу, ну лагічна, можа яны проста неўдалыя часткі. А зараз возьмем Mass Effect. Першы Mass Effect прайшоў шмат разоў. Другі раз другая частка ўсё не вытрымаў. І выключэнне Baldur's Gate. А Baldur's Gate няўжо гэта BioWare былі? Мне падаецца, не BioWare. Baldur's Gate зрабілі, наколькі памятаю, не Interplay. А хто іх зрабіў-то? Не памятаю. Гэта ж не павінна быць BioWare. Вітаю, Джокамас. Дык вось, узяць Mass Effect. Другая частка зрабіла літаральна касу ўсёй серыі. Ну, па тыпу, каб не другая частка, трэцяй бы не было, і гэта ўсё. Ну, па тыпу, папулярнасцю карыстаецца ў асноўным, ну, наколькі мне вядома. Другая і трэця. Мне спадабалася канкрэтна толькі первая. Распрацоўвалі яны выдаўцы Black Island. Зразумеў. Так. Добра тады. Правіла Baldur's Gate выключэння. Трэба паглядзець, што ў іх яшчэ ёсць у серыі, па тыпу две часткі як мінімум. Вось. І можа быць, не так усё яно працуе. Вітаю, капітан Бры. Потым прыйшлі EA. Ну так, можа быць іх уплыў. Можа быць. Я дакладна не ўпэўнены. Мне падаецца, у BioWare была схільнасць да такога нейкай дзіўных эксперыментаў яшчэ да EA. Ну, па тыпу не дзіўных эксперыментаў, а вось безбюджэтна выпусціць частку нейкую, альбо зрабіць яе наадварот, ну, можа быць. Я зараз задумваюся, што у пэўны момант, напрыклад, калі ўзяць прыклад гэтага Dragon Age, то гэта дакладна адчуваецца уплыў EA. Вось там ён заўважны. З Mass Effect, мне падаецца, гэта была частковая іх ідэя. Вось. Я не думаю, што другая частка Mass Effect дрэнная. Я думаю, што яна мне не падыходзіць. Мне падабаўся гэты тактычна, скажем так, не ДНДшна, а РПГшная першая частка. Вось. З большай тактыкай, чым экшана. Вось. І калі там стала занадта шмат экшана, мне не спадабалася. Вось. Тое ж самае з атрымліваецца Dragon Age другім, які пераўтварыўся ў экшен, не самы лепшы, на мой погляд. Я люблю экшены. Мне просто неяк не зачапіла. Вось. Так. Ты не задыхніся, калі ласка. Тут пачакайце-ка, у нас тут унізе ёсць... Я забыўся, што у нас тут ёсць праслойка вады. Яе даволі шмат. Ну як, 270 кілаграмаў вось у гэтым слоя. Гэта шмат, насамрэч. І будзе калі-небудзь Don't Starve. Калі на Don't Starve адправіць, вось як зараз зрабіла Арэгана, то будзе 100%. Як гэта працуе у нас на канале? Любы чалавек, у вас ёсць магчымасць галасаваць на канале. У кожнага чалавека ёсць поінты канала. Яны жадайсы на маім канале, вы можете карыстацца імі, каб браць узнагароды і ўводзіць любую назву гульні, любую гульню, якая вам падабаецца. Альбо не падабаецца, альбо вы проста жадаеце паглядзець, як у яе гуляю. Вы адпраўляеце на гэтую гульню поінты, і кожны чацвер, то бок, напрыклад, сёння, у нас бярэцца гульня, якая знаходзіцца ў самым топе гэтага галасавання. У гэтая гульня адпраўляецца ў самы ніз, у самы на 0. Не там... Козёл чакае, так. Толькі адна гульня, скажем так, пераможца адпраўляецца ўніз. І ў яе мы будзем гуляць у пятніцу, то бок на наступны дзень. Астатнія гульні захоўваюць свае балы, то бок калі ваша гульня не перамагла, гэта не з'яўляецца праблемай. Можна пасачыць, у нас даволі шмат гульнян, якія маюць зусім трошачкі балаў. Гэта не праблема. Калі ёсць жаданне, іх можна працоўваць далей наперад. Ось, я вось думаю, калі іх накопіцца занадта шмат, ну, па сотні, па 200, я, можа быць, нейкі дайджэст з іх зраблю, каб іх проста прыбраць са спісу, калі іх доўга не працоўваюць. Без праблемаў. Так, пачакай-ка. Tequila Sunset. Я нават не... Можа, я не ведаю? Так я хутенька здзёрну. Tequila Sunset. Пачакай, гэта ж коктейль.
Гульня. Я не разумею. Я бачу толькі... Адзінае, што мне інтэрнэт выдае, гэта коктейль. Так, і наш наступны план. Зараз што адбываецца? А, гэта Disco Elysium. Добра, дамовіліся. Disco Elysium, я не ведаю, вось... А, прозвішча... Не, пачакай. У яго ж не Текіласа, у нашага галоўнага героя... Як ён? Блін, узгадаць бы. Блін, каб я памятаў, якая мянушка, якое мы імя далі галоўнаму герою ў нашым варыянце праходжання. Я жадаю яго узгадаць. Вылетела з головы. Штосьці там Амброзіус Кусто. Нешта такое было. Так, што мы робім? Гэта спрабуем выратаваць нашу калонію ад магчымага недахопу вады, бо вада скончваецца значна хутчэй, чым мы яе атрымліваем. Зараз мы дабудоўваем сістэму яшчэ электрычнасці. У нас тут трошки не скончана. Давайте вось тут яшчэ лесвіцу зраблю. Яны дабудавалі гэта, але няма электрычнасці, якая бы падыходзіла туды. Давайте спецыяльна для гэтага правядзем дрот. А, мне тут падказваюць, што Рафаэль Амброзіус Кусто. Гэта назва, імя нашага персонажа. Па меркаванню нашага персонажа. Для чаго гэта я ўсё будую? Нам спатрэбіцца, мы будзем пераганяць ваду, брудную ваду вось тут, якая тут апынаецца, калі нашыя жыхары карыстаюцца душам альбо ідуць у туалет. Мы адпраўляем гэта ўсё, увесь гэты бруд сюды ўніз. Гэта жа брудную ваду мы возьмем і будзем адпраўляць зноў наверх, ужо як ачышчаную. Вось тут будзе адбывацца яе ачыстка. На Hearts of Iron, там трошкі з памылкай, я зараз выпраўлю, ўсё ў парадку. На Hearts of Iron Fallout мод адпраўляецца 1500. Там ёсць у нас памылачка, апечатачка трошкі. 3, атрымаецца 4, 100. Невелічкую памылку выправіў, а я не адправіў толькі гэта ў спіс лідараў. Дайце мне. У мяне ёсць спецыяльна, ну, я эксперыментаваў трошкі, у меня так атрымліваецца, што ў адным файле захоўваецца рэальная сітуацыя па пазіцыях, і ёсць іншы файл, які для вас спецыяльна адлюстроўваецца ў гэты спіс, які бяжыць. Спадзяюся, зараз усё правільна. Ну, выглядае так, што я правільна зрабіў. Не праблема, без праблем этой горай, заўсёды гатовы выправіць. Я не разлічваю, што гэтая сістэма будзе калі-небудзь ідэальнай, каб разумець, ну, то бок, існаваць без маіх выпраўленняў. Бо гэта абмежаванні твіча, я не магу прадставіць вам па тыпу спіс опцый для поінтаў, ну, то бок, каб вы маглі абіраць нейкага спісу. Ужо, напрыклад, я не магу прадставіць вам спіс таго, што ўжо ёсць у гэтым маім галасаванні, на жаль. Вось, калі такая магчымасць з'явіцца, то я буду нешта за гэтым рабіць, але верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Вось, таму я разлічваў, што я буду выпраўляць пакрыху, калі нешта там неправільна было ўведзена. Так, у нас ёсць большая частка электрычнай сістэмы. Большая, у нас не хапае літаральна аднаго кавалка, які яны не змогуць дабудаваць, бо праходу няма. У нас ёсць паветра, якое будзе ўжо пампуецца сюды, можна прасачыць, зараз не той фільтр, вось оно ідзе. Гэтае паветра нам сюды перадаецца, таму у нас заўсёды зараз будзе кісларод, пакуль ён не скончыцца. Усё лагічна. Чакаем іксна, і мы засталося літаральна адрамантаваць маленечкую частку. Я спадзяюся, што
Ага, ў гэтай сістэме яны выкарыстоўваюць няўжо? Угу. Я думаю, што трэба спыніць гэтыя два кола зараз. Бо тыя, хто на іх працуюць, рэальна проста марнуюць свой час у асноўным. Гэтыя батарэйкі ў нас. Вельмі важнае пытанне зараз будзе, ці хапае электрычнасці, якую робіць наша сістэма вось гэтая. Імгненна батарэйка скончылася. Мне падаецца, электрычнасці хапаць не будзе. Так. Выглядае, што не. У нас бясконца працуе гэты зараз вадародны рухавік. І батарэйка нават не спрабуе набрацца. Хутчэй за ўсё з-за чаго? З-за таго, што ён спрабуе падмацаваць, падсілкаваць гэтыя батарэйкі вось тут. А пацілкоўваць ён будзе і будзе іх далей усё. Я не магу зусім пазбавіцца ад гэтых батарэек. На жаль, пакуль. Можа быць. Ну, можа і добра, насамрэч. Ён будзе спрабаваць сілкаваць гэтыя батарэйкі. І раней ці пазней яно пойдзе ў плюс. Я так бачу толькі... ну, то бок у нас ідзе невялічкая колькасць энергіі толькі перадаецца, так. Актыўна разраджаюцца батарэйкі. Я не магу, не до конца разумею, па тыпу, ці мы актыўна ідзем у мінус, ці ўсё ў парадку. Можна вось насамрэч вось гэтую сістэму яшчэ вось гэты будынак адключыць, бо ён зноў уже не патрэбны. Ну, выглядае... Так, выглядае так, што гэта апошняе, што нам перашкаджае. Бо паветра ў нас будзе ісці знізу з той сістэмы, ну, павінна плюс-мінус працаваць як патрэбна. На доту 2 адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі, Малаток. Ну што, тады... Ах, ты ж халера, я электрычнасць сюды не правёў. Не давёў літаральна один квадрат. Зараз павінна пайсці вада нарэшце. Нам чыстая. Бо без чыстай вады у нас не будзе кіслароду, у нас не будзе вадароду. Мы зараз ваду мы раскладываем на вадарод і на кісларод, выкарыстоўваючы нашу сістэму. Потым зразумею, як запозна будзе. Вось літаральна мае думкі. Яно выглядае так, што ўначы, пакуль ніхто не працуе, уся сістэма ідзе ў плюс, і няблага так ідзе. Даволі актыўненька, так? Наш рухавік гэты не спыняецца ні на адзіны момант. Ён літаральна пампуе і пампуе. Бясконца. Я так разумею, што ў мяне вадарод такім чынам можа і скончыцца нават. Трэба сачыць за колькасцю вадароду. Вы паглядзіце. Колькасць вадарода накапліваецца. То бок мы ідзем у плюс. Пакуль у нас будзе вада, гэтая сістэма, пакуль мы не дададзім, напрыклад, яшчэ адзін генератар вадародны, у нас усё будзе у парадку. То бок з электрычнасцю мы пакуль у плюсе. Павінны. Ну, агульна у плюсе. Павінна быць. Яны яшчэ актыўна зараз будуць карыстацца гэтымі... гатаваць будуць ежу, таму актыўна будуць выкарыстоўваць электрычнасць. Ачыстка вады пайшла. Глядзіце, на ўваход ідзе брудная вада, на выхад ідзе чыстая вада. А гэтая чыстая вада пераліваецца ў наш рэзервуар, які, калі шчыра, ўжо напалову пусты. Нам вельмі спатрэбіцца яшчэ дадаткова гэтая вада. Трэба знайсці сродак гэтай... Гэта трэба вырашаць, таму што гэта літаральна праблема, якая хутка нас дагоніць. Можа нешта... Мы можам тэарэтычна расплавіць вось гэтую біому ледзяную і з яе вады набраць. Гэта адзін з варыянтаў. Мы можам, напрыклад, просто забраць... я прапанаваў яшчэ салёную ваду ачышчаць. Можа быць, гэта самы варты варыянт. Тым больш, што гэтая сістэма, вось гэтае месца, будзе пакрыху награвацца. Як вы бачыце, у нас тут генератар бясконца працуе. Хутчэй за ўсё тут будзе жудасны перагрэў. Так. А нам, каб з гэтым нешта зрабіць, прыйдзецца падрыхтаваць працоўнае месца. Гэта будзе у нас... Гэта сродак
салёной вады, які я магу перавыкарыстаць. На жаль, у мяне няма рэсурс дастаткова. Ці атрымаецца у мяне? Это ўсё ў пясок. А я так разумею, што вугаль мне патрэбна праз іншыя выкарыстоўваць. То есть праз цябе. А не, гэта для керамікі. Правильно? Толькі для керамікі. Толькі для яе. Можа, у мяне такой сістэмы пакуль няма. Трэба даследаванне рабіць. Вяртаемся да нашых даследаванняў. Мяне цікавіць індустрыя. А калі канкрэтна перарабленне апрацаванага там нешта вугля, по-мойму, у апрацаваны уголь. Не памятаю дакладна, як гэта называецца. Так, ракеты, энергія, фільтры. Хутчэй за ўсё не тое. Ну добра, давайте тады просто вошкамі пашукаем. Мне падаецца, вось... А не, гэта для нафты. Петроліум. Газ. Полімерны прэс. Мне спатрэбіцца яшчэ паравая турбіна. Будзе вельмі карысна. Але пакуль не да яе, пакуль не даеце. Шукаем іншае. Вось оно. Перарабляе апрацаваныя металы. Робіць апрацаваныя металы з руды. Вось гэта нам спатрэбіцца зараз. Ідзем туды. Адкуль ты вады? Блин, тут яшчэ памылка моя. Трэба аўтаботл адключаем, каб не пералівалася сюды вада. Бо яны будуць займацца лухтой. Яны будуць бутэлькі вады пампаваць адсюль жа і заліваць сюды жа. Бессэнсоўная праца. Калі нарэшце будзе бульбу даследуеш, адну глебу нашы яблычкі жруць. Ну, гэта ж яблычкі. Ім паветра толькі патрэбна і глеба. Цудоўна. Бульбы, на жаль, няма. З ежай увогуле будзе напружана даволі доўга. Якасць ежы будзе такая сабе. Але, як вы можете пабачыць, ну, жыць магчыма, скажем так. Смажаная глеба ва фрыцюры – гэта неблагая рэч. Патрындзелі пайшлі спаць. А ў нас можна раздрукаваць... Ну, давайте, няхай насенне будзе. Не вельмі патрэбна, але няхай будзе. Піпсікі, на жаль, піпсікі бульбу не ядуць. Яны ядуць вось гэта. Раслінкі, наш рагоз мясцовы. Такі рагоз, не рагоз. І ядуць дрэвы. Яшчэ галінкі дрэў. На жаль, гэтых дрэў мы яшчэ не сустракалі, бо яны павінны быць... Я нават не памятаю, як тэрыторыя павінна выглядаць з імі, калі шчыра. Можа чымсьці заняцца, пакуль у нас там усё ідзе пакрыху. Тут вугля да халеры. Гэта вуголь нам можа спатрэбіцца для сталі. Я жадаю уйсці ў сталь. Сталь дазволіць нам рабіць закрытыя сістэмы, якія могуць утрымаць высокія тэмпературы. Таксама, напрыклад, паравая турбіна патрабуе нам сталі. Без яе мы не зможам перайсці на новае кола індустрыі нашай. Я так бачу, што электрычнасці зусім не хапае. Бачыце, перабоі з электрычнасцю ідуць. Усё ж такі не хапае. Тады мне прыйдзецца нешта з гэтым зрабіць. Каб змяніць гэтую сітуацыю, я павінны... Што у нас па тэмпературы? Вось так. Добра. Прапаную пабудаваць. Зараз пашырыць наш комплекс, бо тут месца літаральна мы выгрызаем яго. Мы пашырым наш комплекс вось такім чынам. Зробім месца пакуль вось так. Выкапаем гэтую частку. Дадзім ім дабудаваць часткова зверху. Калі яны столь зробяць, то мы знізу таксама дабудуем яшчэ вось гэтую частку. Тут мы будем пашыраць, паставім яшчэ пару генератараў. Можа спатрэбіцца. Хто такія піпсікі? Хто такія піпсікі? Велізарная таямніца. Глядзім, вось гэтыя цудоўныя істоты з'яўляюцца піпсікамі. Зараз паўлю час. У нас іх 3. Мы іх вырошчваем. Яны тут у нас жывуць, за імі даглядаюць, і яны могуць садзіць раслінкі новыя, калі мы дадзім ім дзе, і яны яшчэ робяць
зямлю, глебу. З гэтую глебу мы можам есці потым. Вось такая штука. Цудоўная цудоўная жывёлка, цудоўная. У асноўным для прыгажосці мы іх трымаем. Ці магчыма капацца на паверхню, больш за тое патрэбна. Але не зараз. Зараз нам гэта месца, куды ўляціць увесь наш кісларод. Для таго, каб працягваць гульню, калі вы выйшлі на, скажем так, сярэдняй у познюю частку гульні, прыкладна, вы пачынаеце займацца выбіраннем на паверхню і даследаваннем іншых астэроідаў, бо вы не адзін такі астэроід. І навокал ёсць яшчэ, да якіх вы можете даляцець на ракете. А ракеты таксама касмічную сваю праграму трэба паляпшаць, і паверхня таксама прыносіць дадатковую небяспеку. Мы пакуль не гатовы для выхаду на паверхню, мы можам выйсці, але гэта небяспечна. Пакуль мы пакінем гэта там. Мы можам дакапацца як да паверхні, так і да самага нізу. Унізе знаходзіцца літаральна магма. Яна робіць глебу, а мы яе ядзім, падобна на тую дарагую каву. Цудоўна. Так, амаль. Шчыра кажучы, гучыць як нешта бясконцае. Гульня і не прапануе мець нейкі канчатак, калі шчыра. У яе няма такога моманту. Ёсць момант, калі вам задзеўбе раней, чым вы можете яшчэ нешта даследаваць, альбо яшчэ не паглядзелі ў нейкі кут. Вы займаецеся, на працягу ўсяго часу вы займаецеся тым, што у вас па крыху скончваецца адзін рэсурс, і вам трэба нейкім чынам вяртаць, замяняць яго, альбо вяртаць пераходзіць на нейкі іншы. Вось, і вы па крыху з-за таго, што колькасць рэсурсаў абмежавана. У космосе таксама колькасць рэсурсаў абмежавана, яна не бясконцая. Тут ёсць прынцыпы, па якім можна бясконца здабываць рэсурсы. Напрыклад, гэты гейзер бясконца будзе даваць салёную воду. Проста абмежаваную колькасць. То бок не ўсё адразу. Але па крыху цалкам гэта не бясконцая колькасць рэсурса. Вось. І вы будзеце сутыкацца з такой праблемай, што у вас ёсць адзін рэсурс, а другі магчыма здабыць толькі каб канвертаваць адзін у другі. Альбо у вас няма магчымасці яго здабыць проста так. Прыходзіцца адпраўляцца ў космос, каб здабыць яго з космосу, напрыклад. Так, яны ўжо... Можа, давайте вось так зраблю. Дадзім ім яшчэ адзін дзень пабудаваць гэтую частку. Я паскору зараз час. Адпачываюць. Добра. Яны дабудуюць хаця бы вось верхнюю частку. І мы можам адкапаць вось тут праход праз абісаліт, які стрымлівае зараз тэмпературу. Мы выкапаем яго і пачнем дабудоўваць вось гэтую частку. Мяне бянтэжыць у гэтай сітуацыі толькі, як вы бачыце, мікробы. З мікробамі зрабіць я шмат не магу, на жаль, але ачысціць паветра я магу. Мікробы праз некаторы час самі загінуць. Я так бачу, пакрыху прасоўваюцца, з-за таго, што яны актыўна пачалі хадзіць у гэтую частку, прасоўваюцца мікробы наверх. У нас ёсць праблема невялічкая. У чыстай вадзе завялося даволі... З-за таго, што мы пачалі брудную ваду пераганяць у чыстую, у чыстай вадзе апынулася даволі шмат мікробаў. Гэта не смачныя мікробы. Яны будуць прыводзіць да розных атручванняў, але нам прыйдзецца з гэтым неяк існаваць. Чаму у цябе? Гэтыя жоўтыя прыводзяць да атручвання ежай, а зялёныя атручванне праз паветра. І вось паветранае забруджванне значна больш горш. Калі што, кожны з нас носіць у сабе каля 2 кілаграмаў мікробаў. І гэта цудоўна, няхай яны там жывуць. Без іх мы бы не выжылі. Давайте раскапаем вось гэты праход. Я збіраюся, я зараз усё гэтую аперацыю раблю толькі дзеля таго, каб не было дзе паставіць мой яшчэ дадатковы генератор. Мне зараз не хапае электрычнасці, якая ёсць, то я націснуў, каб увогуле працавалі мае навуковыя станцыі, мой грыль, напрыклад, гэтага ўсяго не хапае.
Як толькі я раскапаю гэта, адразу же палезуць мікробы гэтыя і ў гэты бок. У чыстым паветры яны пакраху загінаюць, але на гэта патрабуецца час. Давайте я паставлю яшчэ для ачысткі паветра. Вось. Пайшло, зараз будзе перамешвацца і там, і там. Што цікава... А, ну вось яны перамяшаліся ўжо паміж сабою. Зараз перапынак у іх на ежу і на сон. На жаль, яны так і пакінуць гэтую тэрыторыю проста адчыненай на працягу ўсяго усей ночы. Давайте поставім вось так, лесвіцу. Усё ноч будзе працаваць генератор. Ці ёсць... Так, як я гляджу, колькасць вадароду павялічваецца, а гэта значыць, што я іду ў плюс. На жаль, мне падаецца, калі я другі пастаўлю, ужо так не будзе. Мне бы ў ідэале знайсці яшчэ нейкі сродак электрычнасці. Вугаль я выкарыстоўваю таксама не вельмі жадаю, бо гэта такая рэч, якая скончыцца ў нас раней ці пазней. І ён яшчэ будзе патрэбны нам для нашай сталі, якую мы будзем здабываць. Пакуль мы не прыдумаем, адкуль здабываць большую колькасць сталі, ёсць варыянты. Таму што мы будзем займацца толькі апрацоўкай. Але гэта для пачатка самага нам патрэбна хоць якая колькасць. Так, вода выліваецца, і я так гляджу, што яе таксама колькасць павялічваецца. Яна бясконца зараз пераліваецца. Ну так, ідзе неблагам. Я б жадаў вам яшчэ слікстараў паказаць, ачмурэныя жывёлкі. Толькі яны павінны быць дзесьці глыбей, і яно як пашанцуюць. Давайте я адпраўлю кагосьці капаць гэтае ўсё. Давайте вось тут да зямлі, і каб наскрозь мы маглі так лесвіцу пракінуць. Вось так. Няхай вось так будзем. Вугаль робяць зубастыя жывёлкі ў панцыры. Так, але ёсць недахопа у іх адзіны. Яны жаруць, наколькі памятаю, тое, што нам самім карысна. Дайце-ка я пагляджу. Іх можна зрабіць, вось гэтыя вось хлопчыкі добрыя, нам робяць вугаль, але для гэтага спатрэбіцца ферма, і наколькі памятаю, на гэтую ферму нам спатрэбіцца альбо пясок, альбо вось гэты камень, які нам таксама патрэбны, альбо глеба, розныя камяні, розныя варыянты камянёў. У прынцыпе, так-то і няблага, можна было бы і карміць. Трэба проста падумаць, як эфектыўней, скажем так, іх карміць. Яны жаруць амаль усё. Як так паглядзець, і даюць вугаль на выхадзе. Мне падаецца, вось філе паку ідэальна было бы. Можна было... Я ж забыўся, мне што ежа, я жадаў паміральную яму для рыбкі зрабіць. Паміральная яма яшчэ разбярэмся. Я яшчэ не памятаю дакладна, як я яе рабіў. Хутчэй за ўсё падглядзім маё іншае захаванне. Столя валілася? Дзе? Нешта не бачу. О, зараз хлор падымецца на паверхню. Ужо позна, я літаральна ў крокі ад гэтага. Пайшоў хлор уверх. Ну так, бачыце зялёны вось гэты газ. Тут вадарод ёсць яшчэ, ну нам... Альбо не, пачакайце-ка, хлор, ён літаральна трошкі лягчэй толькі за СО2, правильно, наколькі я памятаю. Такім чынам у нас не такая вялікая праблема, ён проста асядзе ў самым нізе. Ну, добра. Так, паміральную яму для іх мы так і назовем. Паміральная яма імя Альянса. Паміральную яму я, можа, тут дзесьці зраблю недалёка ад іх. Мне не памятаю, што мне для яе патрэбна. Наколькі памятаю, мне цэлая ферма патрэбна, каб вырошчваць для іх спецыяльна ежу і потым скармліваць ім і там адпраўляць цэлы кантэйнер спецыяльна паміральны зрабіць. Насамрэч ён у адзіную клетку будзе, калі я ўсё правільна зраблю. Хутчэй за ўсё рэцэпт гэтага я літаральна забяру проста з свайго папярэдняга захавання.
шукаць і выдумваць гэта па-нова я не вельмі збіраюся. Так, вось гэта у нас адправіцца ў самы-самы низ. І можа мы адчынім сабе яшчэ адну біому. Так, у гэтай біоме чамусь нікога няма, не жыве. Дзе мае слікстры? Адзіная праблема... Што, няўжо высокая тэмпература? Я адчыніў сабе шлях у даволі гарачую біому. 44 градусы. Ну, не перабор, але непрыемна. Там пакой ёсць. Можа, неблага было бы яго праверыць. Крабсы ёсць. На гэтай тэрыторыі лепей з імі. Яны даволі тэрытарыяльныя. Яны могуць быць разлаванымі і будуць адказваць мне нападаць на мяне. Поглядим, что там каля іх ёсць. Можа быць. Я просто прокопаю наскрозь іх і поглядим яшчэ, што глыбей. Я бачу забруджанае паветра, я ставлю ачышчэнне паветра. Ёсць. Лесвіцы прыбіраем. Яны зараз нам будуць перашкаджаць ставіць наш генератор. Где он там? Калі ласка, генератор. Дадатковый ёсць. Цудоўна. Зараз яшчэ пачнем ачысцім гэтае паветра навокал, бо мне падаецца, гэта будзе даваць забруджанага паветра бясконца. Нам трэба апрацаваць. Давайте імгненна адразу апрацаванне слайма зробім. Вось гэта дыстылянт гэты. Пачакай, што ты робіш? Ты брудную ваду адпраўляеш. Як мне пашанцавала, вы паглядзіце. Зараз гэтая сістэма будзе выкарыстоўваць, наколькі памятаю, электрычнасць і будзе ачышчаць і слайма, і з слізі, будзе водарасці здабываць. Але патрабуе ёй патрэбна кудысьці адпраўляць брудную ваду. Брудную ваду мы будзем адпраўляць у наш асноўны рэзервуар, якім, як мне пашанцавала, літаральна тут была помпа, якая і вяла ў брудны рэзервуар. Гэта вырашае маю праблему поўнасцю. Быццам бы так і планаваў. А што яно свеціць? Што гэта такое? Ага, набліжаецца новы майлстоун. 100-й цикл. 100-й цикл. Віншую нашу калонію з тым, што мы прачылі 100 дзён. Настрой у некаторых падвысіўся, вы паглядзіце на яе. Black Prince ачмурэла проста. Шчаслівая такая. Цудоўны дзень, каб папрацаваць. Але шчаслівая толькі чамусьці толькі яна. Я не разумею. Ніхто так не радуецца, як яна. І ачышчана ў нас паветра атрымліваецца. Вось гэта самая забруджаная частка зараз, але гэта дзякуючы вось яшчэ гэтай слізі, якая будзе дадаваць і дадаваць нам бруднага паветра. Зараз мы з гэтым разбярэмся. Давайте, дабудуйце, калі ласка. Электрычнасці не праведзена. Вось яе мы і даб'ем. Ёсць. Што увогуле з падачай кіслароду? Я так бачу, што кіслароду ёсць цэлая чарга. Ёсць магчымасць захоўваць у спецыяльныя кантэйнеры дадатковага газу, каб яны змяшалася трошкі больш. Нам у гэтым няма неабходнасці зараз, бо я зрабіў, скарыстаўшыся асабістасцямі фізікі гульні,
Я зрабіў сістэму, у якой у нас бясконца можна захоўваць кісларод, на кожны квадрат будзе бясконцая колькасць гэтага газу. І не толькі кісларод, а яшчэ і вадарод. Пакуль гэтым і карыстуемся. Ага, адзінае, што я не зрабіў, гэта ў вентыляцыю не правёў яшчэ дадаткова сюды. А то не будзе з чым працаваць гэтаму генератару, вадарода ніякага не будзе. Ёсць. Павінен пайсці зараз. Ёсць, запусціўся. Другі генератор таксама зараз працуе. Напаўняецца вадародам. Электрычнасці павінна стаць больш. Ёсць толькі верагоднасць таго, што мы перагрузім сістэму. Я спадзяюся, гэтага не будзе. Калі адбудзецца, то будзем перарабляць усю электрычную сістэму тут. Ці ідзем мы ў плюс? Не ідзем, на жаль. Куды яна выходзіць? А, ну так, усё ідзе ў гэтыя батарэйкі. Што адначасова шкада і не такая вялікая праблема. Калі яны запоўняцца, пачне запаўняцца батарэйка вось тут. Павінна. Я спадзяюся. Ці так? Мне падаецца, што так. Так, вось яна пачала запаўняцца. Гэта разумная батарэйка. Яна будзе выключацца і выключаць гэтыя... Ага, я вось зараз сказаў і не дарабіў гэтага. Аўтаматызацыя, калі ласка. Дрот. Вось так. Яна будзе адключацца, гэтая батарэйка, адключаць генератары, калі яна запоўніцца. Вось зараз я зрабіў памылку, і адзін генератар працуе бясконца. Гэта памылка, зараз мы яе выправім. Калі мы маем бясконцы тлён і бясконцы вадаствор, чаму мы не можам ствараць сваю ваду безмікробную? У нас няма бясконцага тлёну і бясконцага вадаствору. І мы іх здабываем з вады, літаральна, то бок гэта адваротны працэс у нас адбываецца. Вада у нас не бясконцая. Калі у нас будзе бясконцая вада, то навошта нам ствараць яе? Вось. Іх не бясконцая колькасць. Я сказаў тое, што у нас бясконцае сховішча іх. Вось тут, у гэтым бясконцым сховішчы, мы можам схаваць колькі заўгодна. У іншых выпадках ціск паветра бы не даў бы нам здабываць яшчэ. Ну, па тыпу, не можа захоўвацца проста так, большасць сістэм не працуе, з-за таго не будзе працаваць, таму што проста не будзе змяшчацца гэтае паветра. Вадарод адпраўляецца, у сэнсе, ён перапрацоўваецца ў гэта самае. Ну, ён уходзіць у наш генератар. Што з ім здараецца? Магія. Проста пуф, і знікае зусім, ніхто нават не заўважыць. Пайшоў дыстылянт наш. Адпраўляць трошечкі бруднай вады. Спадзяюся, не знікне, не зламаецца гэта ўсё. Змагацца з брудным паветрам нам прыйдзецца яшчэ даволі доўга. Тут яшчэ гэта мы слайма выкапалі. Хімія выйшла з чата. Да і фізіка таксама. У нашым зараз за гэтымі сценамі ціск 480 кілаграм паветра на 1 квадрат. Звычайна тут бывае, ну, пры звычайным ціске 2 кілаграма на квадрат. Калі ты перавышаеш, то... ну і самая найлепшая сістэма вентыляцыённая, наколькі памятаю, яна дазваляе 200 кілаграм. Не, пачакайце, каб не тое. Не. Апісанне, калі ласка, гэтай. Тэхналогія. Паветра. Где ты? Блин, я что, может не тут? High pressure, калі ласка. Вось она ўнізе. Ужо нават даследавана. І што, я не магу яе паглядзець? Ну, дзякуй. Тады тут. High pressure. Gas vent. Вось ты. Ён у нас прымае на сябе паветра, любы газ увогуле. Там нешта адбываецца, трэба прыпыніць. І не можа выдаваць, калі ціск вышэй за 20 кг. Гэта самая высокі ціск, які можна сабе дазволіць. 20 кг на квадрат. Калі не ламаеш нічога. І не робіш па 489 кг на квадрат.
Добра, фільтрацыя ідзе і мне так падаецца, вада насамрэч у плюс амаль не ідзе. Яна даволі слабенька так адпраўляецца ў плюс. Ну нічога. Праз некаторы час павінна выправіцца. Галоўнае, што не падае. Дагэтуль у нас была праблема, што у нас амаль скончылася вада. Это можно прибрать. Непотребная уже конструкция. Это все можно добудовать так само. Мне падаецца, зараз, калі я не выпраўлю свое карыстанне вады, то яна раней ці пазней скончыцца. Выглядае так, што брудная вада зараз настолькі актыўна сыходзіць, што гэта літаральна вельмі набліжаючыся момант. Давайте тады, каб вяртаць колькасць вады, мы можам выкарыстоўваць альбо электрычнасць у вялікай колькасці, вельмі вялікай колькасці, альбо нешта прыдумаць хітрэй. Ці... Я магу апрацаваць вось гэта, апрацоўка метала. Зробім яшчэ нам дрот. Тут зараз перагрэв такі будзе на гэтай тэрыторыі. Я трошки баюся за гэту лакацыю. Звычайна я свае сістэмы будаваў... Чаму скончваецца? Хто нас галадае? Чаму ты галадаеш? Вазьмі ежы, ды паеш. У чым твоя праблема? Занадта яскрава? У сэнсе? У тебе там святло? Альбо ліхтарик заляцеў? Я яму перашкаджаў спаць, яму святло перашкаджала спаць. Што дзіўна. Яму накручыла зямля, давай ся здзіўлены. Чамусьці ён галадаў. Можа з-за таго, што ён занадта позна прыйшоў працаваць. Ну, па тыпу, ён працаваў так доўга, што не паспеў вяртацца дадому і паесці нармальна. Спадзяюся, што не гэта праблема. Калі глеба скончыцца, няхай ядаць пірожнае. У нас прыкладна будзе такая сітуацыя, таму што глеба ў пэўны момант скончваецца. Гэта вельмі доўга яшчэ, ну, па тыпу нам цыклаў можа 1000 яшчэ да гэтага. Можа нават больш. Але ў той момант нам прыйдзецца рэальна вырошчваць ежу з паветра. Я так бачу, што дзве ўжо спраўляюцца. Магчыма, нават, давайте гэтыя батарэйкі. Калі я адключу, то што? Давайте адключу. Мне цікава, яны будуць выкарыстоўвацца ў сэнсе... Ось яны іх адключаюць? Ага, то бок яны тады ўвогуле не выкарыстоўваюцца, так? Я бы жадаў, каб гэтыя батарэйкі аддалі сваю электрычнасць і не выкарыстоўвалі на ўваход нічога. На жаль, гэта так не працуе. Не есці піпсікаў. А я, наколькі памятаю, і проста так жывёлак сваіх і не з'еш, калі яны не памруць. У нейкі момант мы будзем вымушаны перайсці на сапраўдную ежу. Так. Гэта будзе самы жудасны момант для калоніі. Яны ж не падрыхтаваныя. Яны ж ніколі такога ў жыцці не елі. Глеба наша і ўсё. Яны літаральна зараз самага дна вадасховішча збіраюць рэчы. Для чаго яна? А, там пясок патрэбны. Так, пясок у нас таксама не бясконца. Давайте вынесем пясок сабе, каб за ім сачыць. Бо ён можа быць вельмі такім рэсурсам, які можа нечакана скончыцца. Вось гэта я таксама жадаю сачыць. Я жадаю яшчэ бачыць наш пясок. 164 тонны. Пакуль што мы не ў крызісе з ім. Усё ў парадку. Давайте зараз, я захаваюся. Я гаварыў пра ўміральную яму для паку. Давайте зараз зробім ўміральную яму для паку. Паспрабуем. Хутчэй за ўсё ў мяне не атрымаецца, бо ў мяне хутчэй за ўсё чагосьці не хапае. Але мы можам зазірнуць у маю другое захаванне, у якім я там, алера ведае, колькі цыклаў ужо правёў. Таму што я не ўсё памятаю і даволі даўно ў яго гуляў. І не памятаю усяго, што там ёсць.
Оп. Калоніі гэтай патрэбны час, каб загрузіцца. Это ўсё гіганцкая па сваіх памерах калонія ўжо да самага нізу, да самай магмы. Тут у нас ёсць нават сауна невялічкая халодненькая з халоднай вадзічкай каля магмы, так што тут у нас усё даволі цікава і дзіўна. Але мяне цікавіць канкрэтна толькі вось гэты кавалачак нечаканы. Каб вы складана здагадацца, так? Але вось гэтая ўся сістэма гэта аўтаматычная уміральная яма паку. Піпсікаў няма, ёсць лікстары. Дзе там яны? Глядзіце. Это слікстары. А чаму ён толькі адзін? Ну, неважна, я ж не гэту калонію вырошчваць збіраюся, але просто цікава. Вось ён слікстар. Ён гэта саме выкарыстоўвае, ён есці СО2 і за гэтага прадукуе на выхадзе нафту. Такая вось цудоўная жалейка. Так. Але мяне цікавіць паміральная яма паку. Тут даволі складаная сістэма аўтаматыкі, але мяне цікавіць не яна. У асноўным вось гэта. Чым мы кормім іх? Зразумеў, раслінка, Blossom Seed. Хутчэй за ўсё, там дзесьці ферма наверсе была. Вось гэтая ферма літаральна не для таго, каб яе есці. Гэтая ферма для таго, каб карміць паку. Такая вось дзіўная сітуацыя. Уся гэтая аўтаматычная сістэма, якая сама па сабе расце і сама сябе збірае, літаральна не для нас, яна для паку. На яе мы ўзрошчваем паку і даім ім гэтай гіганцкай колькасці паку ў гэтай вось літаральна адзіным месцы, адзінай кропцы, даем ім там паміраць. Пасля чаго мы іх і ядзім. Так, давайте я зраблю пару скриншотаў. Я так разумею, тут датчик нейкі быў, аўтаматызацыя яшчэ спатрэбіцца. Так, вось гэты датчик мяне будзе цікавіць. Давайте яго. Раз. Аўтаматызацыя нас цікавіць толькі гэты датчик, але яго трэба паглядзець, што я паставіў на лады якія. Пакіну сабе скриншот гэтага. І... Ну, атрымліваецца, усё так-то. Вада не вельмі важная. Мы сюды залілі, мне падаецца, я просто руками сваімі заліў. Вада, у прынцыпе, вось яна паміральная яма. Усё астатняе просто міма праходзіла. Это ж по прынцыпу Майнкрафт фермы. Ну, падобна. Далей. У сябе мы гэта не пабудуем хутчэй за ўсё, таму што ў нас і тэхналогіі будзе не хапаць зараз. І увогуле мы столькі паку не пракормім, але нейкую абмежаваную колькасць можам. Таму на гэта і будзем разлічваць. Тэхналогіі ў мяне аўтаматызацыя так вось аднавілася. Берем тэхналогіі, мне спатрэбіцца для гэтага кармільная штука, яна ўжо ёсць у нас, цудоўна. Там сэнсар. Вось сэнсар жывёлак нам спатрэбіцца для гэтага. Вельмі важная частка гэтай усёй ідэі. Таму што па якому прынцыпу яно працуе увогуле тое ж там пабудавана. Яно бярэ, адпраўляе, калі у вадасховішчы становіцца больш рыбаў, чым каб не забараняць ім пладзіцца далей. Аўтаматычная сістэма абірае рандомна проста адну з рыбак і адпраўляе у... Пачакайце-ка. Ён, магчыма, быў не бот. Ці магу я гэта адмяніць? Я не ўпэўнены, напісана вельмі дзіўна. Я не ўпэўнены, калі я магу разбаніць. Слухай, я хутчэй за ўсё не... вось, анбан. Знайшоў. Але ён такі на бота падобны. Так ужо падобны. No worries. No worries, mate.
I'm just not sure that you're not a bot. Ну, добре. Мне падаецца, ну, паглядзім. Дык вось, што я? Окей, паназіраем. Не, паглядзі, Арыгана, не спяшайся. Гэта, ў прынцыпе, на такое, з такім можа справіцца і ChatGPT. Так што, не ведаю, і дзіўны нік, і дзіўна піша. Так што, я сам яшчэ не ўпэўнены. Я нават не ўпэўнены, як яго нік прачытаць. Okay, fine, you can, no problem, just be in a chat, have fun with us. Давайте поназираем за ім, давайте поназираем. Калі ёсць падазрэнне, што гэта ChatGPT, вы можете кінуць яму нейкі промпт увогуле на незвязаную тэму, ён можа зламацца аб гэта і выдаць вам хоць нешта. I'm surprised that you know Belarusian language more than Ukrainian. Паміральная яма для ботаў будзе складаненька. Гэта сучасная тэхналогія. Ну, добра. Ох, падазрона. Ну, ладно. Я збіраюся зараз. Сканцэнтруемся на нашай паміральнай яме. Паміральная яма будзе існаваць у з двумя кавалкамі. Два важных кавалка ў яе ёсць. Галоўнае вадасховішча, у якім мы будзем трымаць гэтых паку, і дадатковае вадасховішча, якім іх мэта толькі ў тым, каб памерці, бо іх там будзе занадта шмат. Мэта ў тым, каб яны з-за таго, што ў паміральнай яме не будзе ежы, яны ў пэўны момант перапоўніцца іх колькасць, ну, гэтых пак. Гэтым я і буду карыстацца. У мяне ёсць ужо, дзе мой скриншотик, які я зрабіў. Я зараз яго возьму, буду сабе трымаць, каб бачыць яго дзе-небудзь. Уф. Я зараз так разумею, хутчэй за ўсё занадта шмат тэхналогій спатрэбіцца. Арыентуемся, нам спатрэбіцца вось гэты сэнсар крытараў. Боты з чатам GPT, гэта жах, а іх існуе да халеры, ну па тыпу іх поўніцца ўвесь інтэрнэт. Калі ўжо нават не чалавек патрэбны, які будзе проста ботам набегаць і пісаць адно і тое ж. Не, у вас просто промпты для чата. І ўсё. Яны ганяюць і адпраўляюць паведамленні, вядуць беседы, якія могуць быць нават лагічнымі. І з-за таго, што ты можаш задаваць паводзіны чата GPT, ты можаш зрабіць так, каб ён выглядаў як нейкая, ну, па тыпу, мець, скажем так, параметры заранее выдаць. Скажем так. Даволі жудасная херня. Я планую. Брудная вода ўжо амаль скончылася. Я думаю, што нават да паміральнай ямы паку у нас справа не дадыдзе. Хутчэй за ўсё нам патрэбна зараз раптоўна, хутенька рабіць сабе здабычу вады звычайнай. Для гэтага у нас ёсць сродкі, але ж абмежаваныя. Нам спатрэбіцца. Рыхтуем яе, бо прыярытэты ў нас змяняюцца. Я зараз сачу за тым, як хутка скончваецца брудная вада, а тут чыстай не дадаецца. Гэта нас зараз і абломіць. Давайте на яе пераключымся. Where are you from, by the way? Конечно, пакуль у мяне такі вайп ад яго, ведаеце, як ад, скажем так, кітайскіх ботаў. А потом доказываю, что это не бот. Так. Жудасные речи может адбыцца. Так, я планую взять соленую воду, вывести яе на... Ведаеце што, мы будем выкарыстоўваць яе для ахалоджвання нашай сістэмы, бо яна ідзе пры тэмпературы мінус 10. Это цудоўна. Мы бярем яе, праводзім вось тут у адзін бок, потым назад, гэта літаральна для ахалоджвання, і выводзім яе ўжо наверх. Я выведу яе вось прыкладна ў гэтым месцы. Нам спатрэбіцца яшчэ адзін масток. Патрэбіцца
Яшчэ одна труба. Тут нам прыйдзецца гэта перасунуць усё, арганізаваць месца для працы. Ведаеш што? Ведаеш што, калі ласка, арэгана, скарыстайся ўсё ж такі лыжачкай. Гэта ўсё ж такі настолькі... У нас, для тых, хто не ведае, у нас былі стрымы па тунік, і пад гэты час да нас далучаўся амерыканец. І вось ён сапраўдны чалавек. Ну, па тыпу, яго фразы хоць на чалавечыя былі не падобныя, ён нармальна размаўляў, і у нас было што абмеркаваць. У нас амерыканец пачаў размаўляць праз Google Translate па-беларуску. Вось гэта там было... Там было ўсё, ў прынцыпе, з чалавекам, ну, ўсё ў парадку аніякай. Тут жа вельмі падазрона. Вельмі падазрона. Хопіць. Не. Не-не-не, тут мы дыялогаў не пабудуем з ім. Па тыпу... Мы далі яму шанец. Пакуль нікуды гэта не пайшло ў нармальнае месца і ўсё, і хопіць. У прынцыпе, нішто яму не забараняе далей глядзець, правильно? Дык вось, што я зраблю зараз? Ён румын? Ты ўпэўнены? Я проста... Гэта настолькі... Вось гэта... Ведаеш, што мяне трыгернула? Ён напісаў Йокамас асабіста. І выкарыстаў па тыпу два віды вітання. Вось. Гэта мяне больш за ўсё зачапіла, бо гэта літаральна нейкая па тыпу сістэма, якая парсіць проста, ну, па тыпу словы і паасобку іх выставіла. То бок твой нікнейм ён быццам бы разабраў на два гэтых самых. На 3 слова, ну, выбачце, на 2 на 3 слова. Это прыкладна так выглядал. Ну ладно. Вяртаючыся да сістэмы. У гэтай сістэме мы будзем пампаваць ваду. Я зраблю спецыяльна, каб пампавалася толькі тады, калі вады дастаткова. Мы яшчэ аўтаматызуем гэтую штуку. Да таго, як мы выпусцім гейзер. Як вы бачыце, у нас ёсць адзін блачок, які блакуе ўвесь гейзер. Калі мы яго прабярэм, гейзер адразу пачне працаваць. Ён і так працуе, проста яму зараз няма куды выпусціць з сябе гэтую ваду. Гэтая кропка блакуе выхад усяго. А калі я выведу, ну, калі я выведу сюды, то наступная салёная вада адправіцца ў дэсалінатар. Вось ты. Нават я... Давайте вось так. Я зараз трошки перабудую там. Вось так. Дэсалінатар. На жаль, дэсалінатар, чаму я жадаў яго пазбегнуць? Зараз у мяне выглядае так, што выхаду няма. Але дэсалінатар, ён літаральна займаецца тым... Так, зараз. О, давайте не будем перабудоўваць. Я зараз скарыстаюся проста інструментам, які я ўжо не памятаю, раздзяліць. Вось, цудоўна. Раздзялілі две трубы. Для працы дэсалінатара патрэбна праца аднаго з дуплікантаў. А гэта значыць, што дуплікант будзе стаяць і проста, ну, літаральна бавіць свой час толькі каля яе. Аўтаматызаваць гэта, на жаль, немагчыма. Гэта такі, ведаеце, зусім апошні варыянт, якім мы можам скарыстацца. Трэба рабіць нікі. У любога бота можна, ну, залежыць толькі ад якасці бота. Ты яго саб'еш, але толькі, ну, слабенькага нейкага. Я гавару, гэта нават не ChatGPT. Ёсць, ну, калі б гэта быў ChatGPT, то ён бы нейкую размову спрабаваў пабудаваць. Ёсць яшчэ такая верагоднасць, што ён будзе на нас трэніравацца. То бок гэты бот не для таго, каб рэальна нешта, ну, па тыпу быць незаўважным. Гэта бот літаральна, каб навучыцца, каб сабраць даныя, напрыклад, о беларускай мове, не ведаю. Такое магчыма.
Так, а у нас бярем гэты дрот. 480. У нас у нас уже перегревается трошки наша система. Давайте... я яшчэ один трансформатор. Блин, яно ж будет перегружаться в любым выпадку. Ну давайте я поставлю зараз вось гэты дрот. Где там? Звычайно. Звычайно, крылоска. Вось ты. 480 это до холеры. Ботагентура может быть. Не, пазняку мне падаецца, такі бот не спадабаецца. Ён будзе ў любы... Ну, не, пазняк абаронены полностью, яго пейджер. Так что мы тут? Полная, абсолютная оборона такой холеры. Ён нешта ведае. О, вы бачите, не пейджер. Фанкс. Вось, фанкс. Нешта. Пейджер перабіла. А калі я паспеў знесці сваю трубу гэтую, калі ласка, вяртай назад. Не, это з Ізраїлем не звязано ніяк. Прыбярэм вось гэта будзе карысны для нас метал. Медь яна вельмі добра заходзіць, бо у нас дроты ўсе з яе. Салінатор. Ну што, дэсалінатор. Ён не будзе, яму няма чаго дэсалінировать, таму дэсалінатор дэсалінировал, да не выдэсалінировал. Мы возьмем. Зараз быў данчык гідрасэнсар, які глядзіць, правярае ціск. Зараз яго, ну, можа, трошки далей поставлю. Гідрасэнсар. Ставім вось тут. Ставім яшчэ дрот, які будзе адказваць за сігнал, перадаваць нам. І мяне будзе цікавіць, калі яны яго пабудуюць. Я пастаўлю, каб ціск быў 10, ну, нормальны такі. Паставім 10, можа, на 500. Колькі у нас у одной кропцы можа быць? Да 1000 кілаграм. Мы поставим 10, давайте 200 килограмм воды соленой и будем вызволять этот гейзер. Ох, як хутка улетае наша батарейка. Наши нават генераторы амаль не набираюць нейкую пэўную колькасць нармальную. Так, электрычнасці тут няма. Ёсць высокая верагоднасць, што я перагрэю. Як у нас увогуле з электрычнасцю тут? Подскокавая до 1500. З гэтай штукай будзе яшчэ дадатковыя... Можа, блин, ну такое адчуванне, што мне трэба будзе ўсё ж таки перарабіць усю сваю электрычную сістэму. На высокавольтную. Але ж высокавольтную я праз сцену не правяду. Пам-пам-пам. Ну добра, я не буду зараз перарабляць усю праводку тут прокладывать по новой. Пакуль пакінем як ёсць. Ёсць верагоднасць, што мы зараз нахрен усё зламаем. У мяне ўжо занадта шмат у гэтай частцы да трансфарматора выкарыстоўваецца, патэнцыяльна можа ўйсці вельмі шмат электрычнасці. У нас не бывае амаль ніколі такога моманту, калі б яна ўся выкарыстоўвалася, але такое магчыма. Брудная вода вам патрэбна для чаго? Узгадаў, для вось гэтых раслінак. Добра. Так, выглядае як праблема па вадзе. Ну што, ёсць. Сенсор ёсць. 500 кілаграмаў ён уже паставіў. Давайте выставім на 10 200. Гэтага нам павінна хапіць. Мы бярэм
зараз і адчыняем наш гейзер. Калі я ўсё правильно зрабіў, то ў дэсалінатар адпраўляцца будзе вада, пераапрацоўвацца, мы будзем забываць сабе дадатковую соль, якую мы можам выкарыстоўваць у ежы, наколькі памятаю. І чыстая ўжо вада пойдзе ўверх да нашага сховішча. Вада будзе холодная, таму мы будзем праганяць яе скрозь нашу індустрыяльную сістэму, якая будзе яе ахалоджваць. Хутчэй за ўсё тут стане даволі холодна, таму што мінус 10 ўсё ж такі гэта мінус 10. Гэтая салёная вада мы потым можам выкарыстоўваць не толькі для ахалоджвання, а яшчэ як перадатчык цяпла. Ну, то бок мы можам награваць, напрыклад, браць цяпло ў адным месцы і пераганяць скрозь гэтую ваду ў іншым. Такім чынам асцюжаць некаторыя месцы, якія мы жадаем. Яны зараз адпачнуць. Па краху ўжо нават выглядае, што я бы не супраць, каб у нас быў яшчэ адзін дуплікант. Я просто спадзяюся, што паветра у нас пакуль ёсць, і гэта не павінна быць праблемай. Але калі такое ўзнікне, кожны даданы дуплікант гэта рызыка. Ёсць. Гэтая штука зроблена. У бліжэйшы час падыдзе наша навукоўца, якая чамусьці зараз занятая іншымі справамі, любымі справамі, акрамя таго, каб даследаваць. Цудоўна. Ідзі, калі ласка, назад. І яна зараз трошкі хварэе, таму гэта складана. Яшчэ яна наркалептык, таму яна можа заснуць у любы непадыходзячы момант. Яна будзе даследаваць вулкан гэты, гейзер. З гэтага гейзера, калі яна да яго даследуе, у нас будуць дакладныя падлікі, калі і колькі вады будзе выходзіць з гэтага гейзера. То бок будзе дапамагаць нам з нашымі чаканнямі. Так, ён пакуль адпачывае. Мы не ведаем, калі будзе наступны актыўны перыяд. І не ведаем, колькі ў сярэднім будзе вады з яго выходзіць. Так, ён дасылае зараз, пачакайце-ка. У мяне неправільна наладжана. Вось, чырвоненькі сігнал, таму што вады няма, таму помпа працаваць зараз не будзе. Няхай не будзе помпаваць, калі недастаткова. Ох, халера. Вы паглядзіце, наколькі дрэнна ўсё. Давайте ачыстку вады зробім у пераходзе. Яшчэ вось тут. Бо забруджанае паветра літаральна забівае зараз маю базу. Па крыху, гэтых вірус усё яшчэ даволі моцны, ён нават у колькасці не павялічваецца, але і змяншаецца недастаткова хутка. Такое сабе. Аналіз яшчэ займе пэўны час. Так, з брудным паветрам. Яно стрымліваецца ў гэтай частцы. Давайте я пераключу зноў на газ. Яно стрымліваецца ў гэтай частцы і далей не ідзе. У нас ачышчаная гэтая тэрыторыя ад бруднага паветра. Але ж бруднае паветра, яго адсутнасць не выпраўляюць адразу. Мікробы распаўсюджваюцца нават па звычайнаму, проста па звычайнаму паветру, па звычайнаму кіслароду. Але ж гэта нас не ратуе. Яно запаволівае іх распаўсюджванне, яно дае ім загінуць, але на гэта ўходзіць столькі часу, што тэарэтычна можна ствараць спецыяльныя пакоі, у якіх будзе, напрыклад, толькі хлор у паветры, і вашыя дупліканты будуць прабегаць праз тэрыторыю з хлорам, каб літаральна абеззаражвацца. Можна такое сабе рабіць. Складаная сістэма, але магчыма. За нарезами все еще не скончили. Давайте даследование. Мы там накіроўваліся у паміральную яму. Нам спатрабуюцца гэтыя транспорты, таму што мы будем перадаваць нашых рыбцаў праз канвееры. Бо я планую зрабіць аўтаматычную сістэму, аўтаматычную паміральную яму, а не проста паміральную яму.
тут уже паветра скончваецца нават. Складана працаваць ёй. Яна яшчэ і атручана. Калі яна пройдзе праз паўцыкла. Калі не захварэе зноў. Наркалептык наш. Ну так, паўцыкла і гэта пройдзе. Мне падаецца, гэтую помпу можна выключаць, яна зараз марнуе толькі электрычнасць. А я нагадваю, што наше галасаванне скончваецца прыкладна праз 20 хвілінак. Таму, калі у вас ёсць жаданне чагосьці прасунуць, у нас яшчэ паведамленне і нагадванне яшчэ з'явіцца праз 10 хвілін адно. Але, калі вы жадаеце нешта прасунуць, то у вас ёсць магчымасць зараз. Ёй ідэя магчыма. Можна зрабіць камеру з хлорам і туды па транспартным трубам дасылаць людзей. Так, такое магчыма. Але мне падаецца, Жэнеўская канвенцыя не ухваляе. Усё яшчэ не даследавана. Дзе ты наш? Чорны прынц. Дзе ты? Куды збегла? А, даследаванне, я ж навуку паставіў. Да ё-маё. Сам сабе перашкаджаю. Мне падаецца, мы можам раздаць зараз нашим персонажам яшчэ дадатковых скілоў. Давайте вось нашай навукоўцы дадзім. А, у яе ўжо... Не, пачакайце-ка, гэта ўжо развітая... Ну, ага. Нормальная яна навукоўца ўжо, карацей. Давайте самую крутую шапку я пранем, залатую, спецыяльную. Так, гэты займаецца канструкцыямі. Давайте яго палепшым. Таксама больш прыгожую яму шапку пранем. Ты у нас, калі ласачка. Ну... Табе і вось гэта. А, ужо і так стаіць самае найлепшае. Цудоўна. Повар нам таксама патрэбны. Гэта фермерства. Гриллинг ўзровень 2. Ужо пранута. А ты у нас, мне падаецца, наколькі памятаю, гэта не павялічваецца, так? Піратэхніка. Цікава. Не, піратэхніка вельмі лёгка пераблытаць з іншай. Давайте перасоўня вось гэта. Будзе чалавечак, які займаецца пераноскамі. Перапрануць сабе. Цудоўна. Новыя шапачкі. Што мы там можам раздрукаваць? Калі ласка, новага. Дрэклет. Давайте патусіць у нас. Глядзіце, які пракажу. Таксама пракажунчык. На жаль, у мяне няма дзе іх вырошчваць. Для іх спецыяльна ў ідэале зрабіць абставіны, у якіх ім будзе больш зручна. Яны таксама поўзаюць па паверхням. На жаль, перамешваць іх з піпсамі я не жадаю. Тым больш, што для іх асабістая ранча патрэбна. Вось. Таму што ён проста дадатковы такі, няхай проста патусіць тут. Памятаеш навіну, што з OpenAI звальняліся людзі, бо яны не браліся абяцаць бяспеку шыі, якія разрабляюць. Вось гэтага я не памятаю, можа даволі старая навіна. А зараз яго ўжо выпусцілі. Ну... Адказнасць штука такая. Я не думаю, што гэта, ну, уся сістэма... Бяспечнасць шыі вельмі такая штука пад пытаннем вялікім. Это па тыпу, як рэч, палка, з якой яшчэ чалавецтва не зразумела, як дакладна працаваць, скажем так. Дзяды ў відзіку распавядалі. Ну, блин, гэта дзяды майго ўзроста. У відзіку, на жаль, я апошнім часам відзіка не глядзеў. І ў мяне апошнія 3 месяцы вельмі вываліліся з сусвета, я не ведаю, апошнія навіны мне прыносяць на паперках. Я літаральна не ведаю, што адбываецца навокал.
Зараз пакарху толькі ачуньваю. Усё яшчэ аналіз не правялі нам гейзерам. Дзе ты там ужо? Чорны прынц займаецца даследаваннямі. Гэта цудоўна, але не тое, чаго я ждаў. Пра пейджер чуў жа, так гэта навіна апошняга тыдня. Вось адкуль я гэта ведаю, таму што апошні тыдзень у мяне вольны час ё. Яна ўсё ж... я так шкадую, што сам сабе паставіў гэтае даследаванне, але ўжо няхай скончыць. Устрыманне раздрукаванае, карацей. Алёртамі. Ёсць. Нарэшце яна вызвалілася, скончыла са сваімі даследаваннямі, і зараз яна займаецца гейзерам. На гейзер яшчэ даследаваць, і я не ўпэўнены, калі ж ён пачне працаваць. Ён пакуль адпачывае, гэты гейзер. Ён праз некаторы час, як працуюць гейзеры тут? Праз некаторы час ад часу яны пачынаюць актыўнічаць, набіраюць ціск у сябе ўнутры і выліваюць, што ў іх там ёсць. Розныя гейзеры бываюць, наш канкрэтны гэтыя. Гэта салёны гейзер. Ён выпускае салёную ваду, і ён яшчэ і халодны. Ён мог бы быць і высокай тэмпературы. Гэта мог быць пар увогуле. А тэмпература будзе мінус 10. Чым мы будзем карыстацца? Ён будзе выпускаць 4,5 кілаграмы ў секунду на працягу 219 секунд. То бок мы, в прынцыпе, можам разлічыць, колькі ён будзе працаваць. Ну, па тыпу, колькі ён вады нам дакладна дасць. Мне зараз гэта трошки лянотна рабіць, таму я просто чакаю аналіза, калі яна скажа, тым больш, што я нікуды не спяшаюся. Ведаеце, што я прадзяўбаў? Зноў я прадзяўбаў ежу. Мне трэба, паходу, рабіць ранча нейкае, на якім я буду здабываць сябе ежу. Усё ж такі канфліктная сітуацыя ўзнікае. Зноў яны галадаюць. Гэта, па-першае, яна, і, па-другое, даследуе. Не пытай, я асцярожна, няхай робіць, што робіць. Галоўнае, што працэс ідзе. Ох, вады сыходзіць. Я думаю, што нас выратуе гэты гейзер зараз. Па колькасці вады. Бо мы так можам адправіцца і здабыць яе дзе-небудзь яшчэ. Напрыклад, вось тут працуе гейзер. Толькі ён не халодны. Ён зараз нагрывае. І гэтая тэмпература будзе пакарху распаўсюджвацца і нават перахадзіць на маю базу. Гэта непрыемна. Вось. Але я спадзяюся, што гэты гейзер у пэўны момант напоўніць проста гэтую прастору поўнасцю і заблакуе сам сябе. На гэта я вельмі разлічваю. Усё яшчэ даследуем. Так. Пасля такого, як разбярэмся з гэтым гейзерам і наладзім гэтую сістэму, упэўнімся, што ўсё працуе. На паведамленне і нагадванне. У нас скончваецца галасаванне на пятнічны стрым. На гэты момант у нас на першым месцы Pentiment, на другім месцы Hylix. Яны знаходзяцца ў невялічкай адрозненні, усяго 2000. Яшчэ ніжэй знаходзіцца Tactical Breach Wizards на трэцім месцы з 22 тысячамі. Адстае ад лідара прыкладна на 5 тысяч, 5-6 тысяч. Што ў нас у Pentiment зараз? У нас было, там, для тых, хто не ведае, гэта будзе зараз плюс-мінус без спойлераў. Гэта, скажем так, тое, як прадаюць гэтую гульню. У гульні ёсць дэтэктыўная гісторыя. І які вось далей уже гэта плюс-мінус спойлер, калі вам вельмі цікава Pentiment, калі ласка, прапусціце бліжэйшую, можа, хвілінку, дзве. Галоўная падзея, забойства, была вельмі хуткая. Нам трэба было хуценька прыняць рашэнне, хто ж з'яўляецца забойцам. І гэтае рашэнне, мне падаецца, мы забойцу так і не знайшлі. Потым у гульне раптоўна адбываецца таймскіп, то бок прапускаецца нешта 2 гады, 5 гадоў, не памятаю дакладна. Праскоквае час наперад. І галоўны герой прыязджае на гэтае старое месца, там, дзе забілі, там, дзе адбылося забойства, да свайго сябра, які таксама ўжо са старасці проста загінуў. І ў нас працягваецца гісторыя.
што куды далей таймскіп далей незразумела, таму што забойцу хутчэй за ўсё 5гадовай даніны яшчэ не знайшлі, то бок гэта тэма ўсё яшчэ актуальна. Хто дакладна і тое якія вынікі нашых дзеянняў 5 гадоў таму, да чаго яны прывялі, то таксама вялікае пытанне, цікава. Але гэта не асноўная падзея. То бок забойства гэта не цэнтр гісторыі. Я думаю, што гэта па тыпу як дэтэктыў, там будзе далей распаўсюджвацца, не? У нас з'явіўся першы датабанк, 13 штук нават. Давайте спецыяльна для гэтага зробім асабістае месца, дзе мы будзем хаваць гэтыя датабанкі. Датабанкі нам спатрэбіцца для даследавання, для паляпшэння. Гэта самы апошні ўзровень. Так, где там? Ось ты. Калі ласка. Ці не зацяжарыла манашка пасля візіту ў бібліятэку. Так, гэта таксама важна. Датабанк мяне цікавіць. Калі ласачка, датабанкі будзем складваць вось тут. Хто вольны, калі ласка, займіцеся гэтым. І так, у нас ёсць актыўны перыяд. Вось. Ён актыўнічае 219 секунд. Калі ён пераходзіць у актыўную фазу, ён актыўны 219 секунд кожныя 428 секунд. То бок праходзіць 400 секунд, і ён на 200 секунд яшчэ будзе працаваць. Актыўны перыяд, ён будзе працаваць 104 цыкла кожныя 158 цыклаў. То бок 158 цыклаў праходзіць, наступае актыўны перыяд, і ён зноў пераходзіць у адпачынак. Найбліжэйшая актыўнасць праз 48 цыклаў. Гэта далёка. То бок нам прыйдзецца яшчэ пачакаць. Нам 50 цыклаў пражыць без яго. Я зачыню гэтыя дзверы, бо... не, чакайце, рана яшчэ. Я збяру вось гэтыя датабанкі і потым зачыню гэтыя дзверы, бо ёсць верагодна, што гэты гейзер запоўніць увесь гэты пакой. Спадзяюся, ўсё будзе ў парадку. На жаль, вады у нас... Я спадзяваўся, што вада хутка у нас будзе. Вады не будзе у бліжэйшы час. Нам прыйдзецца здабываць яе яшчэ з іншых сродкаў. Я прапаную пераліць, гэтага недастаткова, гэта занадта мала. Нам патрэбная вада. Тэлепорты. Пум-пум-пум. Можа, у гэтай лакацыі яшчэ ёсць дзесьці. Ну так, я тут нешта нічога не бачу. Давайте падкапаем рознага. У гэта напрамку дадзім пакапаць, паглядзім, што там знаходзіцца. Так, я просто зараз аглядаю. Ого, я бачу, там павінен быць яшчэ адзін гейзер. Цудоўна. Мы гэтым скарыстаемся зараз. Я карыстаюся таксама яшчэ адной штукай, каб не капаць увесь шлях вось сюды. Давайте даведаемся, што гэта за гейзер. Я беру сістэму прыярытэта, адзначаю гэты гейзер, як я вызначу, што гэта гейзер. Бачыце, 4 кавалкі нейтроніума. Кожны гейзер стаіць на такім. Вось, напрыклад, вось гэты гейзер таксама стаіць на нейтроніуме, гэты гейзер таксама на нейтроніуме. Гэта тэхнічная, скажем так, тэхнічны рэсурс, які нельга выкапаць, а ніякім чынам. Просто немагчыма, калі вы не ў рэжыме, пакуль не вы не ў рэжыме сэндбокса. Вось гэты кавалак, я ведаю дакладна, што тут гейзер. Я пераходжу ў прыярытэт. Я магу пабачыць, што тут вызначаны прыярытэт. Я пастаўлю топ-прыярытэт гэтаму гейзеру, каб з ім паўзаемадзейнічаць. Гэта падымае маю трывогу жоўтую. І я магу паглядзець, і мы вызначаем па назве, вось там, злева зверху вызначана. Я нават абраў яго. Ён расплаўленае жалеза. Гэта вулкан. Ну, па тыпу гейзера расплаўленага жалеза. Вусень бегае, зараз распаведу, мы там яшчэ некалькі жывёлак пабачылі. Гэта жалезны вулкан. Мы можам ім скарыстацца, каб здабываць бясконцую колькасць жалеза. Але я пакуль не гатоў. Ён будзе выдаваць жалеза расплаўленае ў тэмпературы 2500 градусаў. Такую тэмпературу я пакуль не гатовы вытрымаць, мне няма ніякіх сістэм, якім я магу кантраляваць такія тэмпературы. Мы да гэтага яшчэ дойдзем, але, на жаль, гэта не імгненна, на гэта патрэбны час. Змяняем прыярытэт назад, на 5. Наконт гэтай самага вусеня, вось гэта. З гэтых жучкоў можа вырасці вось такая халера.
Яна даволі бяспечная, калі шчыра. Яна проста ясі цукрозу, наколькі памятаю, граб-граб. Так, серу, цукрозу і праводзіць проста глебу, насамрэч, нічога такога. Яе вырошчваць можна для ежы, калі ёсць жаданне, калі ёсць шмат серы, а серы у нас можа быць шмат, насамрэч, мы можам цэлую ферму грабы-грабаў зрабіць, бо у нас ёсць серны вулкан, вось гэта. Толькі ён жидкі. На тэмпературы 165 градусаў, трошкі занадта для нас. Мы такую тэмпературу пакуль таксама не можам до конца кантраляваць. Нагадваю, што до конца галасавання засталося менш за 3 хвіліны, калі вы ждаеце штосьці прасунуць у вас апошні момант. Вось гэтыя хлопчыкі ў нас. Яны увогуле, у нас яны даволі тэрытарыяльныя, я іх трымаюся падалей. Я не буду да іх падыходзіць паблізу. Яны у нас у асноўным вырошчваюць, у іх ёсць скарлупа, якой яны растуць. Яна на іх абрастае, і потым яны яе скідваюць. Вось дзеля гэтага мы можам іх вырошчваць. Ну і зразумела, што калі яны састарэюць, з іх таксама выпадае... тут не паказвае. Няўжо з іх мяса не выпадае. Ну добра. У асноўным дзеля іх скарлупы. Бо мы гэтую скарлупу можам перарабляць у лайм. Я не памятаю дакладна, як перакладаецца лайм з ангельскага. Блин. Не памятаю. Давайте зазірну, каб ужо падтрымаць гэта. Лайм. Вапна. Цудоўна. Дакладна ли гэта? Мне падаецца, гэта неправільны пераклад. Я зараз пераправерю. Не, ўсё правильно. Вапна. Усё правильно. З яе можам рабіць вап. Ну, таксама, як і са скарлупы з яек. Я нават адправіў свой гэты вось крашер спецыяльна, каб ён займаўся толькі гэтым. Ён будзе перарабляць гэта у вапну. Так, на гэтай тэрыторыі, што мы бачым? Тут ёсць стары пакой. Давайте яго даследуем, паглядзім, што там унутры. Гейзер. Газа. У нас ёсць прыродны газ. У нас ёсць гейзер прыроднага газа. Гэта значыць, што мы можам здабываць сабе, таксама яго збіраць і здабываць сабе... Ён можа працаваць як для нашай электрычнасці. Мы можам яго адправіць у спецыяльны генератор. Застаецца менш за хвіліну до конца галасавання. Калі вы жадаеце штосьці прасунуць у апошні момант, у вас застаецца літаральна 50 апошніх секунд. Нагадваю, што гадзіннік у вас працуе па гадзінніку майму, які ў мяне зараз знаходзіцца. Вы бачыце лічбу з затрымкай. Гэта значыць, што калі у вас ёсць жаданне прасунуць у апошні момант, то вам трэба гэта зрабіць трошкі раней. І для вас затрымка можа быць як ад секунды, так і да некалькіх секунд, так і да 10 і да 15. То бок гэта можа адбыцца не імгненна. І ведаеце аб гэтым. Застаецца 20 секунд. Это, калі ласка, не прыбірайце. Возьмите, побудуйте сюды лесвіцу. Hearts of Iron 4 Fallout моду атрымлівае яшчэ 1000. Застаецца менш за 10 секунд. Значна менш. На Pentiment у нас перамога. У нас перамагае Pentiment з 28 700. З-за таго, што я перарабіў галасаванне, зараз у нас не стрымліваецца ўзнагароды, вы можете працягваць галасаваць нават зараз. А ніякай праблемы няма. Pentiment перамагае, адпраўляецца ўніз спіса. І гэта значыць, што заўтра мы будзем гуляць у Pentiment, глядзець, што ж адбылося пасля таймскіпа з галоўным героем. Гэтую дзверь мы адчынім і паглядзім, што там унутры. Я не магу зразумець, там зараз там нейкая пачварка бегае. Я спадзяюся, яна мяне не з'есі. Вельмі спадзяюся. Зараз паглядзім. Тут, на жаль, паветра таксама няма, прыходзіцца затрымліваць дыханне. Я спадзяюся, гэта пачварка, мне не падаецца, я не памятаю ўвогуле. Я спадзяюся, она мяне не збіраецца напасці на мяне. Ну так, нешта складана ім, яны ходзяць праз хлор. Уф. Не ідэальна.
скануется территория. Что это такое? Морб. Давайте оглянем. Так. Збіральнік можа з'їдаць мёртвую матэрыю з большасці раслін і жывёл. Ён прадстаўляе высокі рыск заражэння да людзей з-за высокага пакрыцця слаймам. Адна лыжачка морба можа трымаць квадрыльёны бактэрый, якая адпуджвае любых драпежнікаў і таксама ліквіфай, тое, што ператварае ў вадкасць сваю ежу. Не рэкамендуецца гладзіць. Добра. Ім падабаюцца негігіенічная абстанова, і з іх таксама выходзіць шмат атручанага паветра. Комфортная тэмпература ад 30 градусаў до 100 градусаў, а жыць можа з 0 до 200. Давайте зачынім гэтыя дзверы. Нахрен. І больш не будзем іх чыняць. Пачварка, сядзі там. Не адчынена, зачыняй. Колькі там мікробаў? Я так разумею, што ў яго тут было недахоп. Ну, тут было... не пад высокім ціскам. А чаму тады атручаны кісларод нет? Эй, стой, запусти яго ўнутр. Не-не-не, адчыні назад яму. Высокий приоритет, сам максимальный, бегите. Но ніхто спать не ідзе, пакуль вы не разберетеся з ім. Добра. А зараз зачиняйте. Ну, сур'ёзна. Куди там хто побіг? Зараз ён зноў выбежыць, і мы неудала зачынім дзверы, так? Но, як гэта называецца? Што за... Ось куды ён зараз? Ён жа зараз будзе гадзіць у два бакі. Ведаеце што? Мы зачынім не дзверы, а мы просто закапаем гэта просто назад і ўсё. Вось так. Усё, разабраліся. Прыярытэты назад на пятерку. Усё, няхай там сядзіць. Гэта яно нам зараз усё паветра забрудзіць. Нейкі ён захрас, ну і ладно. Чаму ты руки не мыеш? Ты ачмурэў? Ну дакладна. Блин, таму ты і хварэеш. Таму што кое-хто не жадае мыць руки. Прадрукаваты. Так, да бліжэйшага актывацыі вулкана нашага гейзера 46 цыклаў. На гэтага моманта нам трэба яшчэ даволі шмат вады. Тут вады больше у нас гэтага не будзе. Трэба прыдумваць нейкія альтэрнатывы. Ёсць вельмі гарачая салёная вада, яна 69 градусаў. Занадта. Можна растапіць тут лёд і ім скарыстацца, альбо пераліць сабе атручаную ваду вось з гэтай тэрыторыі. І мне падаецца, атручаная вада зараз выглядае як самы неблагі варыянт. Давайте так і зробім. Я падрыхтую зараз праход, і мы падрыхтуем сабе сістэму, якая просто перапампуе гэта ўсё. Во, вы паглядзіце, які пракажу. Брэк. Ну, які? Так. Я, ў прынцыпе, тут ёсць аксіліт, гэта цудоўна, але... Пачакайце-ка, трэба раскапаць гейзеры па максімуму, бо я кожны раз я гляджу і такі, блин, тут жа гейзер ё, глядзіце. Які гэта гейзер? СО2. Ачмурэнна. Таго, чаго мне не хапала, правильно? Так, я зраблю сабе праход. Нават вось так.
Будем карыстацца ўсім паверхам, потому што чаму не? Яны зараз пабудуюць. Блізка да выхада я зраблю ось так. І гэта у нас, як звычайна, я раблю вельмі простенькую сістэму нашых тых самых шлюзаў. Вельмі простенько. Гэта вельмі базовыя шлюзы. Яны не для выкарыстання на кожны дзень, бо яны даволі моцна запаволіваюць дуплікантаў. Але на першы час мне гэта хопіць. Я буду гэтым карыстацца. Так. Вось так. Пабудуем. Нам спатрэбіцца тут выкапаць трошки ніжэй. Бо трэба будзе месца, дзе будзе збірацца гэтая вада. Я поставлю вось так спуск. І калі мы... я не ўпэўнены, ці хопіць тут як рэзервуара нам. Хутчэй за ўсё я возьму і ваду буду пераліваць пазней, таму што можна ў два этапы пераліць тут брудную ваду. Вось так, робім яшчэ праход сабе. Падыдзем. Паскараем. Каб ім было дзе прайсці, калі што. Так, ну я могу адразу рыхтаваць сабе то, куды буду зліваць гэтую брудную ваду, правильно? А я могу скарыстацца сваёй каналізацыяй ужо бягучай. Без праблемаў. Але бліжэйшае, мне падаецца, будзе вось так. Самае найбліжэйшае. Я так і зраблю. Возьмем вось так, правядзем яе праз ніз і выведзем у гэты бок. Я потым яе разбуру, гэта толькі часовая сістэма. Літаральна для вывода брудной вады сабе ў сховішча. З-за таго, што тут можа праходзіць зноў забруджванне паветра, мы дададзім ачышчэнне, дададзім дрот, які пройдзе вось адсюль. Таксама часовая штука. Я не збіраюся... Я ўвогуле, можа бы, выкапаў поўнасцю гэтую біому. Мы зараз яшчэ не агледзелі да канца, але хутчэй за ўсё для пашырэння базы яна уйдзе проста пад мінус. Там датабанкі ёсць. Можна таксама забраць. Яны спатрэбіцца нам для самых апошніх даследаванняў. Зараз пакуль неабходнасці ў іх няма. Наконт няма неабходнасці. У нас ёсць, у прынцыпе, ўсё, што... Мне падалося? Вітаю суполцы. Вітаю суполцы Радпол. Мы збіраемся зараз здабыць сабе трошкі брудной вады, таму што бліжэйшая актывацыя гейзера, які нам спатрэбіцца для выжывання нашага, будзе праз 45 цыклаў. Бо у нас ёсць востры недахоп чыстай вады. Чыстая вада, ну як востры недахоп, яе выглядае так, што бацым бы дастаткова. Але, як можна паглядзець, наш, скажем так, незручны небяспечны ўзровень вось тут пачынаецца, вось на гэтым месцы. Таму што далей мы ўжо спампаваць гэтую ваду не зможам. Мы зможам, я ўсё яшчэ скарыстацца тым, што ніжэй, але не разлічваў, што ўсё это зайдзе так далёка. Давайте, можа, нават для ратавання гэтай сітуацыі яшчэ дададзім спецыяльна вось так. І у нас будзе спецыяльнае месца для запампоўкі. Гэта наш запасная помпа наша будзе. Вітаю, Радпол. Вітаю, чат. Мы скарыстаемся зараз. Гэта будзе выкарыстоўваць усю ваду, якая засталася. Мы зараз у нас не прыбывае вады, у нас толькі змяншаецца колькасць. Большасць вады сыходзіць на выкарыстанне насамрэч для стварэння кіслароду. Я думаю, нават што можа быць, мне варта спыніць. Давайте спынем часова. Паветра ўжо шмат. І вадарода таксама. Ну, блин, мы ідзем у плюсы по таму і по-другому. Давайте сабе аўтаматызуем трошки гэтую сістэму. Альбо не атрымаецца.
Я бы жадаў адправіць ім мець нейкія пераключателі, якім я мог бы адправіць ім чырвоны сігнал. Давайте вось так пакуль. Будзе ручкамі просто дададзім, і тут будзе пераключатель. Абваліўся, столь дзесьці абваліўся. Ну, трымайся, не замярзай. Разбуры просто, ўсё парадку будзе. Я зараз адчыню зноў гэтыя сістэмы свае. Гэта часова толькі, там вельмі высокі ціск. Калі сюды зайдуць дупліканты, у іх барабанныя перапонкі націсне вельмі моцна. Яны буду сябе дрэнна адчуваць пару дзён. Кахаю гэту гульню, але ўвесь час гуляю толькі ў DLC пра астэроід, нашмат складаней. Ну, так-то у мяне з DLC пра астэроіды, просто што калонія, я зараз гуляю больш класічны варыянт, то бок у мяне вялікі першы пачатковы астэроід, на якім я магу пабавіць шмат часу. Вось, то бок бліжэйшыя па тыпу цыклаў яшчэ 600, я магу вольна тут займацца сваім. Зараз яны мне пабудуюць дрот. Гэтым дроптам я буду пакуль мануальна, то бок самастойна уключаць і выключаць выкарыстоўванне увогуле стварэння кіслароду. Бо мне падаецца ўжо занадта яго. Тое ж самае з вадародам. Спадзяюся, гэта не будзе занадта позна, бо калі я ачухаюся і ўжо электрычна скончыцца, усё. Это ўжо не выправіць. Няўжо скончыўся рэсурс? Не, не павінен быў. Павінна яшчэ было застацца. Мы зараз тут выкапаем яшчэ ў гэты бок і будзем чысціць пакрыху гэтую біому злева. Я возьму, калі прабуру полностью тут, у нас атрымаецца дастаткова месца, я пастаўлю помпу, якой мы забярэм ваду. Упс. Ось так. Проведем да электрычнасць. Ёсць. Часова у нас вяртаецца наш баланс па вадзе трошкі выправіцца. Часова. Будзем чакаць яшчэ працы гейзера. Я думаю, што ў прынцыпе мы можам на гэтым гейзеры яшчэ даволі доўга працягнуць. Так, ён пабудаваў. Давайте зачынім гэтую дзвер і ніжнюю дзвер таксама. Так, можна. Гэтую дзвер мы можам пакінем у аўтарэжым часова, зноў жа. Для чаго я гэта раблю? З-за таго, што тэмпература ўнутры даволі высокая, 67-68 градусаў яна скоча. Газ даволі награвае, і ён будзе награваць дзверы, і будзе награваць таксама вадкасць, якая тут ёсць, і будзе награваць усё, што звонку знаходзіцца. Каб гэта прапыніць, мы зробім вакуум вось у гэта месца. Я спецыяльна зачыніў дзве дзверы, і зараз там няма аніякага газа увогуле у другой дзвяры. І зараз я гэтай дзверы адчыню. Такім чынам мы атрымаем сабе вакуум, праз які тэмпература не будзе выходзіць за межы. Эта тэрыторыя пакрыху нагрываецца. Оп, адчынілася. Як можна пабачыць, тут няма аніякага газу ўвогуле. Зараз шэренькі колер. Як у нас тут ну такое сабе. Паглядзіце, я здзіўлены, але тут не вельмі распаўсюджаныя мікробы. Это дзіўна. Чаму? Это павінна быць ідэальнае месца для іх распаўсюджвання. Ну добра. Пакуль мы ўсё роўна за гэтым не будзем гэтым займацца. Я толькі часова тут. Я разлічваю рэальна... О, там можна яшчэ зверху вады забраць. Цудоўна. Будзем карыстацца гэтым. Можа варта было бы зліць усё і нават яшчэ ніжэй, таму што тут ёсць вось такі рэзервуар. Ну нічога, калі ён не спатрэбіцца, я да яго дабяруся. Будзем карыстацца тым, што бліжэй.
Усё, канец працоўнага дня. Піпсы, як у вас тут справа? Піпсы адчуваюць сябе добра. На жаль, гэтая тэрыторыя занадта ўжо запоўнена, то бок для іх, па іх меркаванню, 3 піпса на такую невялічкую тэрыторыю, гэта ўжо занадта. Яны не будуць, іх колькасць не будзе павялічвацца. Яны спыніліся у сваім развіцці, скажем так. Яны пакінуць усё як ёсць. Калі я пашыру раньше, альбо перасалю іх на больш вялікую тэрыторыю, то яны пачнуць пладзіцца далей. Пакуль што ім хапае ежы, яны цалкам, яны чамусь не вельмі задаволены. Хутчэй за ўсё, я не разумею. Настрой зніжаны, таму што тут... ну, зразумела, з-за таго, што іх тут шмат. Падвысці настрой мы ніяк не можам, бо літаральна, ну, зараз гэта тое, што ў нас ёсць. Так. Наступная актыўнасць. Усё яшчэ 43 цыкла. Ну, амаль 43, менш. А гэта будзе не хутка. У сярэднім яно выдае 1500 грамаў, то бок 1,5 кілаграмаў у секунду. Гэта даволі шмат вады, калі шчыра. Такім чынам, у нас атрымліваецца, нягледзячы на тое, што яна доўгі час не будзе актыўнічаць, але падчас таго, як будзе працаваць, яна даволі актыўная, гэты гейзер. І мы скарыстаемся вялікай колькасцю вады. 1,5 кілаграма ў секунду. Мы можам сабе такое дазволіць. Зараз я выключу. Оп, переключылі. У нас зараз не будзе... Нам не будзе даставаць яшчэ вадароду і кіслароду, бо у нас уже накапілася амаль 900 кілаграмаў кісларода на квадрат тут унізе і вадарода яшчэ 100 кілаграмаў уверсе. Шчыра, думаю, у нас праблема будзе таго, што нам будзе не хапаць вадароду, які тут будзе здабывацца. Ну, я хоць знізіў зараз выкарыстанне электрычнасці, гэта трошкі не дапаможа часова. Бо вада ў нас далёка не бясконцая. Нават сітуацыя ўсё горш становіцца. Помпа, ты чаму не працуеш? Заблакаваны праход. Чаму? Ага, не добудовали. Давайте добудуем до конца. Разумные пипсы, я цалком згодны. Зараз заробіць гэты кавалачак і уся сістэма запрацуе. Брудная вода будзе паступаць у нас з гэтага рэзервуара. Выбачайце, калі ласка, паку, у вас хутка скончыцца ўся вода. І я думаю, што тут, в прынцыпе, можа і хопіць. Я баюся, што можа пераліцца вода моцна. Пакуль пачакаем, напоўнім як мага больш, а потым ужо дальем яшчэ наверх. Пайшла. Вся гэтая брудная вода зараз пойдзе нам у рэзервуар. Цудоўненька. Праблема вырашана, але толькі часова. Будем потым прыдумваць, што яшчэ і неяк замяніць гэтую сітуацыю. Праца ідзе. На жаль, а чым вы ў асноўным займаецеся? Далёка бегаць. Хто ў нас асноўным бегае? Яны гавораць, што шмат бегаць прыходзяцца. На жаль, я не магу зараз гэта паскорыць ніяк, таму што настрой ніяк не падвысіць яшчэ вышэй. Ну, магчыма, але даволі абмежаваны ў нас. Няма чалавека, які бы займаўся мастацтвам, напрыклад, і падвышаў настрой астатніх такім чынам. Альбо якасць ежы яшчэ. Ну, такая сабе ў нас, калі шчыра. Усё ж таки смажаная глеба не самая ідэальная ежа. У ідэале, гэта было бы паміральную яму для паку. Я спыніў свой працэс з паміральнай ямай, таму што ў мяне абмежавана па рэсурсам было, у першую чаргу па вадзе.
Я за гэтага бянтэжыўся. Зараз ужо, калі праблема часткова выпраўлена, не поўнасцю, можна об этом нават трошки задумацца. Я спадзяюся, гэты дэсалінатар мяне выратуе. Ух, колькі мне яшчэ спатрэбіцца. Пакуль ежай займаюцца, гэта добра, бо я не дахоп. Уже набралося даволі СО2 у гэтым рэзервуары, але я не разлічваў, што рэзервуар так моцна апусціцца па ўзроўню. Давай, вадзічка, калі ласка, пералівайся. Гэтым часам мы можам зрабіць што-небудзь яшчэ. Глеба без хлеба. Непарадак. Каб здай. Ну. Мы можам пасаліць яе. У нас жа соль ёсць. Мне падаецца, гэта... Магу я тут нешта зрабіць, апрацаваць неяк? Я памятаю, што соль... пачакайце-ка, соль можа ісці... По-моему, калі соль яны могуць ісці і данасіць яе да сталоў, нешта такое. Я даволі даўно гэта гуляў, таму не магу згадаць. Тут ёсць зараз соль на стале. Зараз чытаю ўсё напісанне. Мне падаецца, мне патрэбна соль яшчэ апрацаваць. Дэсалінатар для мяне соль будзе здабываць. Я аж забыўся. Усё, праблема будзе вырашана. Калі у нас запрацуе наш гейзер, у нас будзе соль, якую можна будзе хлебу у паніроўцы солью паесці. Цудоўна ж. Пакуль яны спяць, брудная вада ўсё перапампоўваецца ў наш рэзервуар. Я думаю, што я дачакаюся прыкладна, калі запоўніцца поўнасцю гэты ўзровень вады і пойдзе на наступны ўзровень. Я толькі тады гэтую помпу запушчу. Мне падаецца, зарана будзе у іншым выпадку. Як тут увогуле з... ну вось, паміраюць тут пакрыху гэтыя мікробы. З гэтага жа боку іх да халеры. У асноўным адсюль ідуць. Можа заблакаваць. Ну так, тут атручанае паветра, якая розніца, мне гэта не дапаможа. Можа нешта яшчэ нейкую рэч прыдумаць. Ну не выглядаем, не выглядаем. Што у нас тут? Пачакайце, тут ёсць адзенне. Давай ты, апраніка. Новенькі сабе. Лепей будешь себя адчуваць. Насамрэч зараз я бы просто пасачыў... Паміральную яму можа пачаць будаваць. Адзінае, што я гляджу ўжо на час, і будавальная яма ў нас займе хутчэй за ўсё 10 хвілінак 40. Паміральная яма будзе цудоўным дадаткам для нас. Да яе ў дадатак яшчэ да паміральнай ямы цудоўна было бы зрабіць раньше. Раньше мы можам зрабіць вось у гэтым месцы, няблага атрымаецца. Раньше, не раньше, а ферма, якая будзе здабываць нам літаральны рэсурс спецыяльна для таго, каб адпраўляць гэтым паку перад тым, каб яны пладзіліся даволі актыўна. Паку, якія будуць есці, яны будуць задаволеныя, яны будуць актыўна пладзіцца. І таксама актыўна мы будзем гэтых паку адпраўляць у сваю паміральную яму і чакаць, пакуль яны там падохнуць, таму што там ужо ў паміральнай ямы ежы ім не будзе. Вось такая жорсткая штука, але гэты канвеер смерці дасць нам дастаткова мяса для таго, каб наша калонія існавала і падтрымлівала сябе даволі доўга. Вось. Гэтым мы займемся ў наступны раз, калі дабяремся да Oxygen Not Included. Заўтра у нас будзе Pentiment. А на гэты момант я буду скончваць і буду перадаваць вас далей. Давайте паглядзім, хто у нас чым будзе займацца зараз. Глядзім.
Зараз бачу, што Вадафака БЛР гуляе ў Hades 2 і, на жаль, больш нікога я не бачу. Хутчэй за ўсё Малаток сёння пачне. Сёння што ў нас чацвер? Сёння Малаток павінен гуляць у Доту 2. Таму, калі вам цікава, прыходзьце у 8, гэта будзе. У 8 по майму часу, па варшавскаму. У 9 атрымліваецца зараз у нас розніца з Мінскам. Калі я зараз нічога не наблытаў. Так, а я вас перадам да Ватафакі. Па сярадах ён. Але мо і сёння. Мне падавалася, што ў яго аўторак чацвер, нешта ў мяне такое ў галаве было. Не, я пераблытаў усё дні. Ну добра, значыць не сёння. Малаток сёння адпачывае. А я вас перадаю да Ватафака. Давайте запаволім трошки, а то хутенька зараз ужо колькі дзён пройдзе, пакуль я рэйд адправлю. Отправляю рейд. Ён якраз у забеге і абірае сабе божество, я так разумею. Ефеста будзе. Хто не ведае Hades 2, я думаю, што Ватафака ўсё нам падлумачыць. Я вас адпраўляю і добрага вам вечара.